Так, здаецца, мы у прамым этэры. Зараз я толькі праверу, як усё працуе. О, здаецца, запусцілася. Так, мы ў прамой трансляцыі. Цудоўна. Значыцца, шаноўныя маргінезікі, рады вітаць вас на нашым чарговым чацвярговым стрыме на канале Маргінез. І сёння ў нас, як вы бачыце ў гасцёх, вядомы блогер і стрымер расійскамоўнага сегменту, але беларускамоўнага паходжання, гендерфлюідны вертасексуал. Прывітанне, Андрэй, можаш павітацца. Так. Можна просто Андрэй. Так, гэта добра, гэта добра. Я там у двух сказах патлумачу, у прынцыпе, як будзе адбывацца, у якім фармаце сённяшняя размова, сённяшняя трансляцыя, у тым ліку для гледачоў. У нас звычайна эфір будуецца так, што я задаю нейкія свае ўступныя пытанні, і у прынцыпе, я думаю, сёння ў нас будзе пра што паразмаўляць. Увогуле ёсць шмат тэмаў, якія мне самому цікава абмеркаваць, але я раю звярнуць увагу гледачам на спасылкі, якія знаходзяцца ў апісанні. Там можна задаваць свае пытанні з данатамі. Ну і адпаведна вашыя пытанні з данатамі будуць зачытаныя ў першую чаргу. У нас сёння ёсць каля 2 гадзінаў часу. Таму я раю тым людзям, якія хочуць нешта даведацца ад сённяшняга госця, з таго, пра што не запытаю я, задаваць свае пытанні з данатамі. Магчыма, мы пяройдзем таксама да пытання ў чаце, але я вам нічога абяцаць не магу. Вось. Я хацеў на пачатак распавесці ўвогуле пра сваю гісторыю знаёмства з тваім кантэнтам. Я, можна сказаць, малады фанбой. Мы з табой паходзім з двух пакаленняў фактычна. У нас розніца каля 10 год, мне здаецца, павінна быць. І я пачаў глядзець твае відэа ў далёкім 2018 годзе. Реально ў далёкім, да. Так, у далёкім 2018 годзе адразу варта ўзгадаць, што недзе ў 17-м, пачатак 18-га я быў гледачом іншага вядомага блогера, контент-мейкера беларускага паходжання, які вядомы ўсім вам хутчэй за ўсё як Трэш Смэш, Валентин Конан. Так. Не, ну што, выдатны контент. Так, мне на той момант сапраўды здавалася, што гэта выдатны контент, усё вельмі навукова. І, у прынцыпе, гэта быў час яшчэ, калі ты памятаеш, вось год 15-16, папулярнасць так званых усялякіх новых атэістаў, блогераў. Разумістаў, да. Е атэізм, бога няма. Веруны тупыя веруны. Так, то бок у годзе дак 15-16 я глядзеў усялякіх блогераў тыпу Ларына, не ведаю, там былі усялякія там Ромы Механікі, Сакалоўскі, а мне было просто, разумееце, год 15-14 у тыя часы. Хто не глядзеў Сакалоўскага і Ларыну ў 15 гадоў, у таго няма сэрца, хто глядзіць іх у 25, у таго няма мазгоў. Так, хто не пераключыўся на вертасексуала, у таго няма мазгоў. І я просто... Кажуць, я знатна ціхі. Так, кажуць, што ціхі. Зараз мы ў самім дыскордзе паспрабуем падняць. Не, пачекай, гэта можа я просто трэба ў дыскорда выключыць усе яго апрацоўкі, бо яна хуйня, у мяне свае апрацоўкі ёсць. Окей. Падазраваю, што гэта ён мяне глушыць, бо ў мяне як бы, ну, ў прынцыпе... Ну, я таксама зрабіў зараз гучней, адпішыце там у каментарах, як вам падабаецца.
Скажи что-нибудь. Ненавижу Discord. Ну, напишите, калі ласка, ці стала хоць крыху лепш. І мне Так, ўвогуле зараз не ну, цікава. я чую цудоўна, на стрыме не ведаю, на стрыме вы самі гледачы павінны зразумець, а не просто цярпець, ведаеце, у мяне часта ў чаце такая здараецца сітуацыя, што гук хуёвы ўвесь стрым, блядь, пярдзіць, скварчыць, а гледачы такія, ну, нам норм. Мы беларусы, мы прывыклі цярпець. Ну да, беларусы прывыклі цярпець таму. Вось. Дык вось, я панакатаны як бы пайшоў, я малады падлетак, і я, у прынцыпе, я па сваёй спецыяльнасці, я студэнт, навучаюся на біялагічным кірунку, мяне навука, у прынцыпе, заўсёды цікавіла, і ва ўсіх гэтых інтэлектуалісцкіх колах я заўсёды намагаўся, ну, знайсці нейкія смарагды, каб, ну, там, кніжку якую-небудзь цікавую прачытаць, якую блогер можа параіць, ці неяк так. І паступова я просто дараслеў і перайшоў там на контент трэш-смэша, глядзеў ягоныя відосы, у яго былі відосы спачатку там агулам пра такія нейкія смежныя навуковыя тэмы альбо абвяржэнне зусім там нейкага трэшу па тыпу тэлегоніі, там відосы пра астралогію і так далей. Ну, карацей, такі трошкі імпульс заданы яшчэ 15-16 годам з гэтымі Ларынамі, Сакалоўскімі і іншымі. І, карацей кажучы, паступова гэта развівалася, трэш-смэш пачаў рабіць відосы на ўсё больш і больш палітызаваныя тэмы, і пра аборты, і пра фемінізм, і пра зброю нават. Просто адзін з самых жахлівых ролікаў на ягоным канале. Ты нешта хацеў сказаць? Пра зброю, да, у яго быў вельмі знакавы відос, дзе ён штосьці намагаўся распавесці, колькі там, 1,5 гадзіны ці 2, але што, в прынцыпе, было не вельмі зразумела. Але спецэфекты былі вельмі крутыя, яго быў такі вельмі вузенькі камбінезон, які вельмі моцна аблягаў яго жопку і геніталіі. Да. Так, галоўнае было зрабіць косплей з рэйдерамі, блядь, валасы пафарбаваць. Ну, карацей, тыповы трэш-смэш. Хто не ведае ўсёй глыбіні вар'яцтва, так бы мовіць, раю паглядзець ягоныя косплеі на Джокера. Але, ну, зараз не аб гэтым. Зараз, хутчэй за ўсё, большасць аўдыторыі не ведае, хто такі трэш-смэш, і ён пераключыўся трошкі па фармаце, зараз зусім іншыя рэчы здымае, наколькі я ведаю. Табе скажу, што мне за трэш-смэша крыўдна, бо гэта літаральна першы брэд-тьюбер у постсавецкай прасторы і вельмі такі з вялікім прадакшанам, які рабіўся на асабістым энтузіязме, з нулём грошай, і таму ён апярэдзіў свой час, можа нават. Магчыма. У любым выпадку у тыя часы ён быў вельмі папулярны. Зараз, вядома, ўжо проста не ўсе, улічваючы асабліва тэмпы развіцця сучаснага інтэрнэту, і той факт, што людзі ў інтэрнэт некаторыя зайшлі толькі пасля ковіду, ну, аўдыторыя можа сапраўды... Гэтага інтэрнэт, дарэчы, памёр, усё, яму пізда, бо больш ён ужо добрым не будзе. Ёсць такое, так, я сёння таксама хацеў пра гэта паразмаўляць. Значыцца, зараз трэш-смэш ён здымае відосы на беларускай мове, дарэчы, там такія звычайныя навукова-папулярныя ролікі, ён там, у яго ёсць цэлы канал, дзе ён казкі чытае. То бок, ну, у прынцыпе, можна сказаць, што чалавек папусціўся трошкі. І гэта добра. Але я паступова пачаў знаёміцца з новымі людзьмі. Тады гэта быў перыяд папулярнасці усялякіх правацкіх паблікаў УКонтакце. Вось мае сябры былі вялікімі аматарамі такіх тыпу там марцыпанавага лікёру, тыпу плюма. Усялякія такія рунацкія варушнякі былі таксама папулярныя. Гэта, паўтаруся, 18-й год недзе ўжо. І паступова проста ў маю галаву пачалі заходзіць крамольныя думкі аб тым, што, магчыма, усялякія левага накірунку блогеры, у тым ліку
богападобны трэш-смэш, магчыма, так трошачкі ў нечым памыляюцца. І я там глядзеў відосы Дока, які просто, ну, фактычна цэлы канал свой пабудаваў на крытыцы трэш-смэша, іншых усяліх дзеячоў таго ж Маргінала, Ежы Сармата і гэтак далей. Дарэчы, тусоўка по тыпу там рунатаў Егора Пагрома асабліва мяне ніколі не цікавіла, то бок мне было абсалютна насраць, але адным з такіх контент-мейкераў, якіх я тады заўважаў, глядзеў, у тым ліку па парадах сваіх сяброў, быў гендэр-флюідны вертысексуал. І, магчыма, дарэчы, іншая частка грамадства такога постсавецкага, яна перажывала іншы перыяд і ўспрымала гэта абсалютна іначай, таму што у тыя ж самыя гады папулярнасць акурат і набіралі ўсялякія нікселі-пікселі, у прынцыпе, блогеркі, якія рабілі контент на тэму такую больш звязаную з левай павесткай заходняй, на якую у тым ліку адрэагаваў ты у выглядзе свайго контенту. І слухай, прайшло ўжо колькі, ну не 10, праз пару месяцаў будзе 10 гадоў, будзем святкаваць. 10 год фактычна ты вядзеш свой канал. І я хацеў спытаць, вось вяртаючыся да тэмы мёртвага інтэрнэту і ў прынцыпе зменаў, як ты глядзіш на тое, як інтэрнэт выглядаў тады, калі ты толькі пачынаў сваю публічную дзейнасць, як ён выглядае зараз, якія змены адбыліся ў тым ліку тваёй медыйцы, як ты думаеш, чым яны былі выкліканыя? Окей, толькі пачатку, калі ласка, адключы аута-оф мікрафона ў сябе, бо ён мне пастаянна ебе па ушам. Выбачаюся, так. Гэта хутчэй за ўсё зноў ж такі Дыскорд. Да, это ў Дыскордзе рэжым рацыі. Падазраваю, гэта ён менавіта, бо ён пастаянна ўключае і выключае шыпенне. А ў мяне, здаецца, ўсё выключана. Не ведаю. Мабыць, я мікро просто бліжэй пастаўлю. Так нормально? Ну, можа. А дзе ў цябе ўвогуле мікро? Ён стаіць у мяне вось просто тут. На стале. Ну, раю табе купіць на Алегра ці на Аліку за 7 еўра палку-трымалку, каб мікро быў усё ж такі каля рта і не запісваў выдатна рэха з усяго пакоя. Магчыма, я гэтым займуся. Так, але пакуль што я не ведаю, як гэта можна направіць. У мяне ўсе мадыфікатары ў самім Дыскордзе выключаныя, наколькі я магу судзіць, вось гэты крісп не направіцца. Але пытанне ты пачуў, правільна? Пытанне пачуў, ну гэта адразу некалькі пытанняў. Што сказаць? За 10 год змянілася, з аднаго боку, здаецца, ўсё, з другога нібыта бы нічога не змянілася, бо інтэрнэт, ну, літаральна абнуліўся, рэстартаваў недзе ў 20-м з-за ковіда і проста годы, ледзьве не дзесяцігоддзі нейкага прагрэсу ў інтэрнэце, вось нейкія калектыўнай думкі, калектыўнай павесткі ў добрым сэнсе гэтага слова, ну ўсё пайшло па піздзе, і софт-рэбут, ёпта, мы жывем у эпоху рэбутаў, і нават інтэрнэт нам рэбутнулі, і таму, ў прынцыпе, тыя, хто памятаюць стары інтэрнэт, это не такі ўжо вялікі працэнт ад тых, хто ў прынцыпе зараз у інтэрнэце сядзіць. І таму зараз абсалютна з усіх дзірак лезе ў інтэрнэце тое, што людзі прыкладнага майго ўзроста, а можа нават і твайго, бо калі ты застаў 15-й год, ты таксама ўжо лічыш, што стары па інтэрнэт-мерках, лезе тое, што мы ўжо бачылі 2-3 разы, 4 разы. Ну, раней таксама ўсе трэнды ішлі цыклічна, але цыкл быў, там, не ведаю, гадоў 5-7, можа, часамі нават 10. Зараз як бы месяц ці паўмесяцу, пры прынцыпе, адно і што ж і вылазіць, там, не ведаю, адны і тыя ж скандалы ў Твіттары ці там інфаповады ў Ютубе і так далей. Таму ад гэтага, конечно, самую крыху пачынае ехаць кукуха, блядь. Бо як гэта, як
як пытка, як катаванне ў нацысцкіх лагерах, калі просто ўсё здаецца, што ўсё, што ты рабіў, і ўсё, што ў прынцыпе ты бачыў, што рабілі людзі, у яго не было ніякага сэнса, бо як бы прагрэс увогуле нібыта бы не захаваўся, ўсё просто пайшло па пізде. Там тая ж Ніка, калі мы з ёй сраліся, ну Ніка гэта просто як бы як сімвал, яна у сола угнала гэтую павестку у рускаязычнай прасторы. Вось, але гэта реально быў вялікі заходні тренд, як бы і ў прынцыпе ён пачаўся толькі гадоў 10 таму, гэта не так уж і даўно, і скончыўся гады 3 можа. І цяпер у інтэрнэце мільёны набіраюць людзі, новыя блогеркі, так сказаць, інфлюэнсеркі, якія літаральна робяць выгляд, што яны першыя, хто пра гэта размаўляюць, хаця 3 гады таму гэта ўжо ўсё было. Вось яны робяць выгляд, што яны першыя, хто пра гэта размаўляе, там пра фемінізм, пра бодипазітыў. І ўсім окей, як бы мільёны праглядаў і каментарыў, такі: "Да, йоу, дзякую табе, саструня, нарэшце хтосьці пра гэта сказаў". Што і вось ад гэтага я, шчыра кажучы, у поўным аху і крыху нават у дызмаралі, бо неяк, ну, які тады сэнс? Я не ведаю. А вось з фарматамі, як ты думаеш, наколькі ў прынцыпе моцна да знішчэння інтэрнэту спрычыніўся фармат кароткіх відэа, тыктокаў усялякіх? Ці наадварот, табе здаецца, што тыя ж стрымы, яны ўсё яшчэ актуальныя і ў іх актуальна заходзіць? Ой, я б сказаў, што кароткі фармат ён існуе хутчэй неяк паралельна. Ён реально не замяняе больш-менш доўгі фармат. Як бы тое, што ёсць TikTok, я б не сказаў, што гэта неяк паўплывала на тое, як там, по крайней мере, тыя людзі, якіх я гляджу, робяць відэо, ці як я іх раблю. Я іх не раблю нахуй. Хутчэй інтэрнэт, вось бачна, куды ён дрейфуе, такі, умоўна кажучы, высокаўзроўневы інтэрнэт, не TikTok, і ўсё дрейфуе, на жаль, у бок нейкага бясконцага радыё, аднаго бясконцага этыра, стрыма, вось лайв-кантэнта, які людзі проста ставяць фонам, ці каб у іх быў віртуальны сябра. Вось гэта вось ёсць вельмі вялікі тренд. Тут, канешне, сам YouTube яшчэ вельмі моцна гэта паўплываў, то як яго алгарытмы працуюць, як бы у прынцыпе, каб прасоўвацца на YouTube, трэба быць у трендзе і часта выпускаць відэо. І якасць гэтых відэо стаіць на далёкім месцы пасля гэтых пунктаў. І таму, у прынцыпе, увесь інтэрнэт, увесь YouTube, ён стаў адным вялікім стрымом. Што вельмі іранічна, бо зараз мы з тобой таксама сядзім на стрыме. Вось. І ты, калі вырашыў пайсці ў інтэрнэт, вырашыў рабіць стрымы. Ды і я, у прынцыпе, апошнія пару гадоў раблю ў асноўным стрымы, а не відэо. Так што да. На мой погляд, стрымы гэта сёння, ў прынцыпе, найлягчэйшы спосаб зайсці ў інтэрнэт, таму што часта ён не патрабуе нейкіх высокіх здольнасцяў монтажу відэа ці расстаноўкі святла, калі ты здымаеш свой твар. Проста дастаткова запусціць трансляцыю на нейкім больш-менш адэкватным тэхнічна лаптопе. Стыдно и больно. Так, стыдно и больно. Донат. Стыдно и больно. Так. Было б добра ўсё ж такі купіць палку-трымалку для мікрафона, як мінімум, і размаўляць у мікрафон, бо гук значна важнейшы за відэо для контента і заўсёды ім быў. Гэта праўда, тут я пагаджуся, але мяне душыць жаба, і я бедны чалавек, я патрабую вашай падтрымкі, таму спасылкі ўсе ў апісанні, я карацей запушчу, ведаеце, гэтую мэтавы донат на палку для атрымання мікрафону. Вось, пра што гэта я? Дык вось, ён, у прынцыпе, не тое, каб патрабуе моцнага ўнёску, просто, скажем, стримеры по типу... Хотя можно, конечно, сказать, что это старые стримеры старой генерации, але ты ж Маргінал, Ежи Сармат, гэта былі стрымы, зробленыя на каленцы заўсёды, і пры гэтым не сказал бы, не. Мільёны, ладно, не мільёны, але десяткі людзей хацелі быць як яны, не. Бо стрым трымаецца на стрымеры. Калі ты можаш цікава больш-менш пиздзець гадзінамі, десяткамі гадзін, сотнямі гадзін, тысячамі гадзін гадамі, то ў прынцыпе ты сваю аўдыторыю знойдзеш.
Вось, а стрымы ў іх ну абсалютна нармальныя, з гукам усё окей, як мінімум з гукам, таму ну для палітычных ніжна-інтэрнетаўскіх аналітычных стрымоў у прынцыпе не трэба ніякага прадакшана, акрамя стрымера і больш-менш нармальнага гука, а таксама данатнага сервіса. Таму не, гэта нармальныя стрымы, гэта хедлайнеры ніжне-інтэрнетаўскай палітычнай думкі. Таму ты што? Ну так, ну я просто спадзяюся, што я зраблюся хедлайнерам беларускага стрымінгу. Хаця, зноў ж такі, калі мне задонацяць на палку... то гэта будзе не вельмі цяжка. Ёсць такое, зноў ж такі, але пра гэта таксама паразмаўляем трошкі пазней. Вось калі казаць пра ідэалагічнае напаўненне кантэнту, прайшло амаль 10 год, тая ж Ніка Водвуд, наколькі я ведаю, адышла ад фемінізму, займаецца звычайным блогінгам. Ты вось кантэнт свой робіш ужо досыць шмат часу, пры гэтым, на мой погляд, ён таксама змяніўся. Якія менавіта вось ідэалагічныя змены ты заўважыў на працягу гэтых год, і якія яны сёння, ці яны сапраўды пастаянна паўтараюцца, ці наадварот падлягаюць нейкім канкрэтным зменам, канкрэтнай тэндэнцыі? Бля, доўгі ў цябе пытанні, конечно. Ну, выбачаюся. Такі фармат. Ідэалагічныя змены, якія былі, якія ёсць ідэалагічныя усялякія рухі. Ну, я скажу так. Мой ранні кантэнт, ён быў значна больш такі таксічны. Хтосьці нават скажа, што злы, але на самой справе, як бы, тады я быў куды больш такім аптымістычным, светлым чалавечкам, які верыць у тое, што людзі добрыя, і свет добры, і ўсё будзе добра. Зараз хтосьці кажа, што кантэнт у тыя рэдкія часіны, калі ён усё ж такі выходзіць, стаў уже крыху беззубым, але я скажу, што напраўдзе не, я зразумеў, што і людзі недобры, і свет недобры, і чакае нас таксама не вельмі шмат усяго добрага. І таму проста я не ўсё прагаворваю услых, бо новыя правілы Ютуба, але па факту пізда мае погляды значна пераехалі ў крайне, нават не ведаю якое, але ў штосьці даволі экстрэмальнае, бо стала зразумела, што вебка моя адвалілася, здаецца. Вебка гэта таму, што я пераключаюсь паміж вокнамі, ўсё нармальна. Цябе было чуваць усё добра ў гэтым сэнсе. Што карацей, у прынцыпе, глобальна праблемы вырашаюцца не размовамі і уж тым больш не нейкімі спрэчкамі ў інтэрнэце. Вось, і таму, прычым любыя праблемы, я маю на ўвазе. Бо раней у 10-х была такая ілюзія. Чамусьці, канешне, вельмі наіўна было яе мець, але ў прынцыпе яна была, гэта была мейнстрымавая думка, што вось, маўляў, это кіберактывізм. Вось, так сказаць, хто каго на Ютубе пераспрачаў, тот як бы і выйграў, тая думка і лепшая. Вось. І цяпер як бы я нічога добрага не чакаю, ні да чога добрага, так сказаць, не рыхтуюся. Вось асабіста. І ў прынцыпе я бачу па ўсім астатнім, што раней блогінг, нават калі ты быў даволі... О, вось, бачыш, тебе прыляцела на палку-трымалку. Я заўважу. Дзякуй. Вось, раней нават папулярныя блогеры, інфлюэнсеры, як бы, былі, па-першае, не супербагатымі, бо, у прынцыпе, у інтэрнэце і ў кантэнце, які рабіўся простымі людзьмі, там было вельмі мала грошай у параўнанні з тым, што ёсць зараз. Культуры данатаў амаль не было, рэкламы было значна менш, яна каштавала значна менш. Карацей, у прынцыпе, усё гэта было хутчэй больш як гульня. Ты прыходзіў на YouTube, ты прыходзіў у стрымінг, ты займаўся гэтым усім просто таму, што гэта было весела, таму, што гэта было цікава, была такая свая сцэна. Вось, асабліва, калі ты з кімсьці сраўся, вось гэта была якраз культура з захада, адайдабза, вось гэта вось раз'ёбаў, контент-копаў, вось гэта вось усё, там фемак раз'ебаць, там гэта ўсё. Гэта ўсё была гульня, хутчэй. Зараз і ўсе гэта, ў прынцыпе, плюс-мінус хутчэй так гэта і ўспрымалі. Зараз гэта, па-першае, перастала быць гульнёй, бо значна больш людзей, значна большую частку часу сталі праводзіць у інтэрнэце і на чужым кантэнце. Вось, і, у прынцыпе, грошы з'явіліся, таму неяк лічыць гэта гульнёй ужо неяк, ну, не камельфо, і таму усе, ведаеш,
вельмі моцна перайшлі ў камерцыю. Перайшлі ў камерцыю і нават карацей ўсё так ведаеш без душы, тэхнічна, але без душы, бо гэта ўжо ўсё стало для ўсіх серыю з бізнесам, і гэта таксама часткова прычына, чаму тренды пастаянна паўтараюцца, бо ў прынцыпе лепш, так сказаць, выпусціць нейкі бяспечны сіквел вось відоса ці нават рэмейк і зноў прадаць у ім рэкламу і зноў сабраць там свае сотні тысяч праглядаў, чым рэальна пайсці ў нейкі творчы эксперымент. Таму ў прынцыпе на Ютубе літаральна ўсё стала плюс-мінус адным і тым жа, і тыя ж самыя людзі ці нават ужо новыя абсалютна людзі, але тую ж самую залупу, тую ж самую жвачку разжоўваюць і выплёўваюць літаральна проста гадамі. Вось і это для іх літаральна як праца, у сэнсе што вось ты прыйшоў на працу, там так сказать сваю павестку сеў, у мікрафон расказаў, вось аддаў ужо сваім наёмным працаўнікам, яны гэта смантыравалі, выклалі на YouTube, вы грошы зарабілі, а ты пайшоў як бы жыць сваё жыццё. Вось гэта прыкладна тое, што здарылася з Нікай. Яна літаральна некалькі разоў намагалася сысці на пенсію з фемінізма, і ўсё не адпускалі, і вось нарэшце яна змагла вырвацца на пенсію ад фемінізма, вось калі кінула свайго скуфа мужа, вось і полезла ў паліамору з двумя даволі такі спартова выглядаючымі хлапцамі, вось і нарэшце, здаецца, магчыма упершыню ў жыцці пакаштавала простага жаночага шчасця сексу з хлапцамі, якія весяць менш за 100 кілаграм, вось і на вобмацак не мягкі, а цвёрды. І пасля гэтага неяк, здаецца, фемінізм уже да і пайшоў ён нахуй. Так, ну і мы можам павіншаваць Ніку, у прынцыпе, з гэтым месцам, у якім яна апынулася у выніку свайго шляху. Я таксама падыму кубак гарбаты за гэтую жанчыну. Вось. Смерць інтэрнэту. Як ты думаеш, наколькі моцна інтэрнэт спорцяць неўрасеткі, якія зараз заскамліваюць, скажем, ужо прынамсі рылсы ў інстаграме, усялякія вокладкі, у тым ліку і гульняў, фільму, блядь. Ёсць адчуванне, што добрая частка фільмаў сучасных выходзіць па сцэнарах, якія былі напісаныя неўрасеткай. Вось як ты на гэта глядзіш? Ой, на гэта похуй. У сэнсе, што сучасныя меды я пахаваў ужо даволі даўно, мне да пізды, што там Netflix здымае, я ад іх нічога не чакаю ўжо даўно, і мне зноў-такі добрых фільмаў і добрых шоу хопіць на нас усіх. Сапраўдная праблема з неўрасеткамі, што ў гэты пузыр ебаны укладаюцца абсалютна ўсе. Усё пераводзяць на нейрасеткі, і, напрыклад, той жа інтэрнэт, я б сказаў, што не то, што мёртвы, яго нельга ўсё ж такі назваць мёртвым, але тое, што інтэрнэт-пошук ён і так быў даволі такі зламаны некалькі гадоў таму, а як бы без пошуку, у сэнсе без пошуку твой сайт, твой контент ён не існуе дэ-факта, яго ніхто проста не знойдзе. Вось, ён так быў зламаны, а зараз увесь пошук нейрасеткавы, і таму як бы стала яшчэ горш. І вось гэта сапраўдная праблема, мы літаральна страчваем велізарную частку інтэрнэта. І хутчэй за ўсё мы нічога з гэтым не зможам зрабіць, і яна проста будзе страчана. Канешне, можа гэта і не самая цэнная частка інтэрнэта, але тым не менш. Бо калісьці, ведаеш, таксама вельмі наіўна людзі лічылі, што ў інтэрнэце нічога не губляецца. І тое, што туды трапляе, застаецца там назаўсёды, і гэта зноў-такі была вельмі наіўная думка. Зараз бачна, што ў інтэрнэце літаральна хуй чаго знойдзеш, бо палова інтэрнэта ёбаны AI, а другая палова ёбаныя паджыты. Вось. Таму ўсё дрэнна. І таму як бы нейрасеткавыя карцінкі, нейрасеткавыя паштоўкі, якія табе зараз прысылае бабуля ў вайберы, гэта, канешне, непрыемна, але гэта самае найменшае з праблем з нейрасеткамі, я б сказаў. Тут, дарэчы, прыйшоў донат $1 ад карыстальніка з нікнеймам Ластуха с паведамленнем: спросил у этого сябра, когда он сделает на меня обзор, коли ласка. Дзякую за донат, братка, прыйдзецца яшчэ пачакаць, яшчэ не гатовы абзор.
А маецца на ўвазе, я так разумею, агляд на гульню, Да, на да, другую бо частку. на другую частку. Ну там і пра першую прыйдзецца расказаць. Вядома. І пра першую, і пра другую, і пра ўсё. А ты сочыш за выхадам серыялу па Ластусе? Не, конечно. Я ж кажу, мне на сучасныя медыа да пізды. Як бы я больш за ўсё мне спадабалася першая частка ў 13-м годзе. Вось, і таму ну я прашу яшчэ другую частку, а серыяла нават не глядзеў. Ну можа пагляджу, каб відос зрабіць пасля таго як зраблю відос пра гульню. Вось, да пізды мне на гэты серыял. Разумею. Адной з такой, мне здаецца, адной з такіх чырвоных ніцяў, якія пранізваюць апошнюю твою творчасць, мне здаецца, ось ёсць тэма самотнасці маладых людзей, маладога пакалення, у тым ліку пакалення людзей вось майго ўзросту. Я там нарадзіўся на пачатку 2000-х, і ў тым ліку таго, як неўрасеткавыя тэхналогіі збіраюцца змагацца з усімі гэтымі праблемамі, у тым ліку біяпраблемамі, але на мой погляд гэта датычыць не толькі біяпраблемы. У прынцыпе людзі нібыта забылі, як самаарганізавацца, як камунікаваць паміж сабой, а тут вылазяць неўрасеткі, усялякія аплікацыі дэйтынгу, якія намагаюцца, не ведаю, зарабіць грошы ці сапраўды вырашыць праблему. Як ты на гэта ўсё глядзіш? Да, ну чаму пізда, літаральна. Я спадзяюся, хоць нейкая цывілізацыя заходняя наша гэта ўсё перажыве, бо ў прынцыпе дрэнна было яшчэ да нейрасетак. Вось тут як бы важны удакладненне, што яшчэ да нейрасетак з-за глобальнага ковіда вельмі моцна павялічылася колькасць людзей, якая хікуе ў інтэрнэце і сядзіць у ім занадта шмат часу. Ось, і субліміруе гэтым самым сапраўдныя нейкія сустрэчы з сапраўднымі людзьмі, вось, і сапраўдныя нейкія гутаркі і сапраўдныя эмоцыі. Вось, і там тыя ж дэйтынгі таксама, яны усе былі выдатна заточаны яшчэ і без нейрасетак на тое, каб манетызировать самотнасць і адзінокіх людзей. Вось, а нейрасеткі, вось тут яны, я ўпэўнены, спрацуюць вельмі выдатна, і таму яны гэта проста ўсё яшчэ пагоршылі разоў 10, а то і ў 100. У сэнсе, што як бы раней, там, напрыклад, вось, калі толькі з'явіўся гэты фармат кароткіх відэо на сервісе Vine, усе над ім смяяліся, што, мол, што это за хуйня, што это за залупа, блядь. Там літаральна людзей травілі за тое, што яны былі інфлюенсерамі ў Vine, і гэта, канешне, было вельмі ахуенна. Вось, потым быў сервіс, Vine здох, потым быў сервіс лайкі і мюзіклі. Вось, ну это ўжо прото-тыкток, можна сказаць, адзін з іх у выніку і стаў тыктокам. І гэта таксама усе лічылі про проста поўнай хуйнёй. Але потым як бы з'явіўся тыкток, і ў ім проста пачаў сядзець увесь свет, і не проста сядзець там рэкрэацыйна пакуль срэш на унітазе, а літаральна жыць у тэлефоне, бо разумная стужка даволі добра умее разумець, што табе спадабаецца, і даволі добра умее табе зрабіць разумную падборку контента, які будзе вось раздражняць твае там самыя нізменныя інстынкты, не ведаю, як гэта яшчэ назваць, ты ў гэтым спецыяліст, а не я. Вось, і карацей, каб проста максімальна выебаць твой малпавы мозг, вось, каб ты сядзеў і скроліў гэту хуйню ўвесь дзень, там, ці паўдня, карацей, ну, колькі заўгодна. Вось, на самой справе гэта даволі добра работала яшчэ да нейрасетак. Таму, да, я не бачу абсалютна ніякіх перспектыву таго, каб у гэтым сэнсе штосьці палепшылася. Ну, не ведаю, толькі калі будзе светавая вайна, ёбнуць Эмі і большасць электронікі сапсуецца. Вось тады, можа, людзі будуць крыху больш выхадзіць на вуліцу і кранаць траву. А так, у прынцыпе, хіканства і яшчэ раз хіканства. Я боюсь, нас усіх чакае. А там, як бы, і яшчэ большая колькасць вар'ятаў, псіхозаў, вось, яшчэ меншая нараджальнасць і ўсё астатняе. Карацей, да, і це кінец. Це кінец.
Ну так, сапраўды магу пагадзіцца, што, скажем, вобраз такога хікана двачара бетарда з пакетикам на галаве быў, у прынцыпе, вядомы шырокаму грамадству яшчэ да з'яўлення ўсялякіх неўрасетак, і нібыта праблема самотнасці існавала заўсёды, у прынцыпе, не то, што да неўрасетак, гэта не новая праблема для чалавецтва, у прынцыпе. Але тут самая важная колькасць адсотак людзей і, так сказать, клас гэтых людзей, бо раней хіканамі, бетардамі, трухіккамі і так далей было вельмі мала людзей, гэта былі, так сказать, і так задроты, аўтсайдеры, нёрды, так сказать. Зараз у стужцы свайго тэлефона сядзіць і бабка Срака, і дзед Бафамет, і ўсе, літаральна ўсе, як бы, хікуюць у інтэрнэце глобальна. І гэта вось новы фактар, я б сказаў. Так, у новыя фактары я асабіста б яшчэ запісаў тое, што мы, карыстаючыся з неўрасетак, часта аўтаматызуем не працэсы нейкія фізычныя, як мы гэта рабілі раней, тыпу, каб у нас прадукцыя выходзіла, там, скажем, ежа якая-небудзь, масавая вытворчасць, выходзіць вельмі шмат аднолькавай ежы, якую штампуюць проста на станку, і гэта проста раней рабілі людзі рукамі, потым яны пачалі гэта рабіць з дапамогай машын. А неўрасеткі гэта нібыта спроба стварыць замену людзям, таму што неўрасеткі не робяць нешта рукамі замест нас. Часамі яны і гэта робяць, але ў выпадку вось з менавіта праблемай самотнасці яны замяшчаюць іншых людзей. Яны за нас думаюць, яны робяць за нас тое, што нам хацелася б рабіць, калі мы выходзім з працы, з гэтай нуднай фізычнай працы для, я думаю, бальшыні людзей. Нават калі ты стаіш на касе, гэта ўсё роўна манатонная праца, у тым ліку фізычная, дзе мы пачынаем ствараць, пачынаем займацца там навукай, творчасцю, музыку пісаць, але цяпер гэтым усім таксама будуць займацца неўрасеткі. Да, але тут яшчэ як бы ёсць другі бок медалю, і заключаецца ў тым, што глобальна людзям ок. Як можна пабачыць, як бы я бачу нейрасеткавыя арты у афлайне ўжо другі год, у прынцыпе. І ніхто не тое, што не як бы абураецца гэтым, акрамя мяне. Ніхто іх, у прынцыпе, не заўважае асабліва. Я нават кажу пра раннія нейраарты, якія просто на раз паляцца. І вось гэтым праблема, што як бы тут яшчэ ёсць пытанне да чалавецтва, таму што даволі вялікі адсотак людзей, іх працу асабліва рэальна можна замяніць нейрасеткай, нават будзе лепш, напрыклад, ёбаных HR-аў. Ці там тэхпадтрымку. Вось. Але я упэўнены, што наш свет такім чынам устроены, што, канешне ж, усё гэта у выніку апынецца самым горшым бокам, які толькі магчыма. Усё добрае, што можна рэальна зрабіць з нейрасеткамі, у выніку ўсё роўна пойдзе па піздзе, і вынік усё роўна будзе максімальна негатыўны. А ты, дарэчы, ведаеш пра тэорыю Жана Франсуа Грыепі наконт неўрасетак і, ў прынцыпе, штучнага інтэлекту? Не, я нават не ведаю, хто гэта. Гэта такі вядомы прынамсі, раней быў вядомы ў серадовішчы усялякіх альтрайтаў. Гэта доктар, наколькі я ведаю, біялагічных навук, са спектрам аўтызму, які стрыміць і на ўсялякія розныя тэмы. Слухай, гучыць рэальна як сертыфіцаваны альтрайт-інфлюенсер, доктар навук з аўтызмам, які стрыміць. Гэта даволі высокаўзроўневы альтрайт. Так, але што цікава, вось да нашай размовы, у яго ёсць такая кніжка, называецца «Рэвалюцыйны фенатып». Гэта такая рэфлексія на тэорыю мемаў Докінза, я думаю, ты знаёмы. У прынцыпе, слова мем, яно ж пайшло ад Докінза, вось ад ягонай гэтай канцэпцыі, што мемы гэта такія інфармацыйныя гены, нібыта. Яны вось распаўсюджваюцца, мутуюць і падлягаюць натуральнаму адбору. Але Грыепі піша аб тым, што насамрэч мемы яны не працуюць як гены там са сваіх прычынаў біялагічных. То бок, напрыклад, у мемах не адбываюцца
рандомныя мутацыі як у генах, яны адбываюцца менавіта пад уплывам чалавека і па іншых законах. Таму мемы яны не могуць выконваць функцыю генаў. І ён робіць далей гэты думкавы мысленны эксперымент, што якая ў прынцыпе рэч такая магла б сапраўды быць падобнай на гены у такім базавым аспекце, каб яны такім жа чынам распаўсюджваліся, такім жа чынам перадаваліся. І ён лічыць, што менавіта такім рэвалюцыйным фенатыпам павінны зрабіцца неўрасеткі, так жа як калісьці добра, я не ведаю, наколькі тут моцна трэба паглыбляцца. Слухай, гучыць як абсалютны булшыт і хуйня, шчыра кажучы. Таму што ўжо раней гэта адбылося. Ён кажа, што раней гэта адбылося, таму што у нас да ДНК свету існаваў свет РНК. РНК гэта былі такія малекулы, якія самі сябе маглі рэплікаваць, вытвараць, а потым на месца РНК прыйшло ДНК, якое выкарыстоўвае РНК як спосаб сваёй рэалізацыі. То бок яны памяняліся месцамі. І калі штучны інтэлект пачне ў пэўны момант займацца селекцыяй людзей, рэпрадукцыі людзей, ён зможа такім чынам проста сябе прадукаваць далей, выкарыстоўваць людзей проста для сваёй рэалізацыі, і гэта і будзе той самы рэвалюцыйны фенатып неўрасеткавы. Гучыць занадта аптымістычна, як бы. Зразумею, што гэта тэорыя пісалася некалькі гадоў таму, вось, і не ўлічвала тое, што нейрасеткі, дата-цэнтры і ўсе бігтэх гіганты ЗША абслугоўваюцца паджытамі. Вось, і таму як бы паджытавыя нейрасеткі будуць сраць на зямлю, сраць самі пад сябе і селекцыяніваць толькі другіх паджытаў. Вось. А тады патлумач, калі ласка, у чым ты бачыш пагрозу неўрасетак? Ты маеш на ўвазе эстэтычную такую пагрозу, што інтэрнэт памрэ, ці сапраўды гэта нейкая пагроза для чалавецтва? Што ты маеш на ўвазе? Вельмі простая пагроза, груба кажучы, вось у нас была бочка інтэрнэт, вось, бочка інтэрнэта, дзе там, не ведаю, было... будем шчодрамі 35 недзе адсоткаў мёда. Вось усё астатняе было гаўно ці паўгаўно, і яно было даволі моцна аддзелена ад гэтага мёда. І самае галоўнае, калі ты хацеў есці мёд, то ты як бы еў мёд, і ў прынцыпе на гаўно амаль што і не трапляўся. Вось. А цяпер у нас настолькі моцна гэтую ж самую бочку і ты ж самыя 35% мёда настолькі моцна разбавілі гаўном, прычым залілі яго прямо ў мёд, што цяпер літаральна проста знайсці штосьці вартае увагі стала кратна цяжэй, і далей будзе толькі горш. Гэта не тое, што злыя дзядзькі выдаляць там з інтэрнэта ўсю гаднату. Гэта проста ўвесь інтэрнэт будзе настолькі засраным, што, па-першае, гэта будзе вельмі моцна дэматывіраваць цябе. Па-другое, знайсці ў ім штосьці нармальнае будзе ўсё цяжэй і цяжэй, ад чаго, як бы, у прынцыпе, гэтага нармальнага, гэтага годнага будзе з'яўляцца ўсё менш і менш. Бо, ў прынцыпе, зноў-такі, чаму інтэрнэт быў добрым, ранішні інтэрнэт? Таму што гэта была прямо такая вельмі, як гэта сказаць, вельмі раўнапраўная пляцоўка, дзе кожны на тым жа Ютубе мог прыйсці, пачаць рабіць сваю хуйню, яна магла рэальна проста спадабацца людзям, і тады алгарытм гэта бачыў і паказваў цябе ўсё большай і большай большай колькасці людзей, і як бы ты рос і вось мог займацца тым, чым хочаш. Зараз ты ці працуеш на алгарытм літаральна, вось, і гэта прям сапраўдная праца. Вось, усю гэту інфахуйню абсмактаваць і выпускаць па графіку. Ці ты сядзіш у сваім кутку, ніхто там цябе не будзе баніць, цябе проста нікому асабліва і не пакажуць, і вось ты будзеш сядзець там са сваімі 3 спаловай землекопамі і далей будзеш сядзець. Там тое ж самае, напрыклад, кіно.
Я настолькі стары, што застаў яшчэ часы, калі ты мог проста глядзець новыя сучасныя фільмы, які вось выходзяць на працягу года. Асабліва нават не чытаючы абзораў, нічога, вось проста там мейнстрым Голлівуда глядзіш, і ў прынцыпе ты глядзіш якаснае кіно. Там некаторыя фільмы атрымліваюць Оскара, там многія з іх памятаюць і будуць памятаць праз дзесяцігоддзі і так далей. Зараз, калі ты хочаш паглядзець добрае кіно, то табе трэба лезці на нейкія, форумы, нейкія спісы лепшых фільмаў шукаць, і гэта ўсё будуць даволі старыя фільмы. На Letterboxd рэгістравацца і знаходзіць кінаінфлюенсераў і чытаць іх спісы. Бо калі ты будзеш глядзець проста дэфолт на тое, што выпускае там, не ведаю, Netflix, то ты паеш столькі гаўна, што ў прынцыпе кіно табе больш глядзець у гэтым жыцці, мне здаецца, не захочацца. Ну, прыкладна тое ж самае адбываецца з сучаснай музыкай і з сучаснымі відэагульнямі. Ну, з імі яшчэ ў меншай ступені, бо яны такія даганяючыя, але ў прынцыпе вось што музыка, што кіно, вось проста вельмі паказальна, бо як бы я яшчэ застаў, калі там Майкл Джексон быў галоўнай зоркай света, Рамштайн былі фрэшмэнамі, якія там просто з'явіліся, і ўвесь свет так падахуеў, што вось так даволі прышпільна зроблена. Ранні Рамштайн рэальна быў даволі добры. Як бы зараз, калі ты будзеш проста атрымліваць тое, што табе дае мейнстрым, то ну это просто поўная хуйня, ну зусім гаўно, блядь. Вось, а цяпер яшчэ і зробленыя нейрасеткамі у тым ліку. Так, дарэчы, Netflix купіў HBO нядаўна, наколькі я чуў. Ну там незразумела, там то купіў, ці то не купіў. Ёсць яшчэ надзея і вера. А ты думаеш, што гэта была б праблема, калі б Netflix выкупіў HBO? Ну, конечно. Ну, ён же выкупляе не проста HBO, ён выкупляе Warner Brothers разам з HBO. Я просто чуў такія меркаванні, што ў самога HBO таксама праекты досыць... большасць праектаў HBO таксама на досыць нізкім узроўні. Яны просто не становяцца такімі вядомымі, як на Netflixе праз меншы піяр. Ну, тыпу, што нічога не зменіцца. Ну, гэта нейкі зумерскі тэйк, я б сказаў. Я не ведаю, просто калі ты пачаў гэта глядзець, ну, у прынцыпе, HBO... яны чаму знакаміты? Это быў першы сервіс, як это, яшчэ кабелем яны, па-мойму, былі. Ну, карацей, гэта была першая, так сказаць, установа, арганізацыя, якая рабіла раз за разам сапраўды высокаякасныя тэлешоу, якіх было не сорамна здымацца сапраўдным акцёрам, і не сорамна было іх паказваць і глядзець, і даваць ім розныя ўзнагароды. Як бы HBO, канешне, да, апошнія годы HBO таксама падздалі. Вось, але калісьці HBO рабілі літаральна самае лепшае тэлешоу у свеце, сапраўднае кіно, вось, але ў фармаце серыялы. Як бы у Netflix я не ведаю нічога, што бы было варта лепшых шоу HBO. Ну, сапраўды, ну, калі сярод старых разглядаць, там, Breaking Bad, здаецца, выходзіў на HBO, не памятаю, The Walking Dead, ён выходзіў на HBO ці не? Не, Walking Dead это AMC. А, AMC, так. Так, я зараз пагуглю нават. Каб узгадаць самыя лепшыя. Ну, по-моему, Band of Brothers HBO. Ну, гэта міні-сіріас, але тым не менш. Band of Brothers. The Wire, по-моему, таксама. True Detective. О, вось, да, True Detective. Хаця True Detective ён скаціўся, пиздец просто. Ну, гэта правда. Да, Band of Brothers, Сопрано. Як бы Сопрано увогуле. Сопрано, я глядзеў. Сопрано. Як бы, дзе Сопрано, дзе увесь Netflix ебаны. Ну, так. Ну, да, конечно. Я зараз гляджу сучасную вось выкладку Гугла папулярных серыялаў HBO, і там, конечно, хуйня на хуйні і хуйнёй паганяе. Ну, хаця вось пішуць у чаце Чарнобыль, у прынцыпе, адносна нядаўна выйшла. Ну, норм, але... Ну, пердакі-то як падгарэлі ў камуністаў. Ну, это да. Яно таго ўжо варта. Так, дарэчы, тут... Ну, Кремниевая долина выдатны камедыйны серыял. Прям охуенны. І прычым сучасны, кончыўся ўсяго ў 19-м годзе. А Better Call Saul, по-моему, таксама. Ну, гэта як бы гэта самае прыквел. Ну, Антураж, мой любимый, с сіськамі і піськамі. Так. Ну, карацей, вось бачыце, мы можам узгадаць досыць шмат усялякіх
тайтлаў з HBO, а з Netflixу. Я апошнім разам глядзеў на Netflixе серыял па Evil Dead. Не ведаю, ці ты гэта застаў. Быў такі. Да, але не факт, што Netflix яго здымаў. Як бы тут же таксама, што Netflix ёсць як пляцоўка, і Netflix ёсць як вырабнік. Угу. Ну вось у гэтым я не ўпэўнены, але дакладна памятаю, што я эксперыментаваў калісьці ў прынцыпе з рознымі стрымінгавымі сервісамі, і Netflix просто по приколу выкупіў, хаця нікому не раю карыстацца Netflixам. Па-першае, там, няма чаго глядзець, па-другое, ты плоціш неверагодныя грошы за тое, каб глядзець фільмы ў 480p. Тады, калі, скажам, які-небудзь Prime Video, на якім выходзіць досыць шмат цікавых рэчаў і на якім ёсць досыць шмат цікавых класычных рэчаў, той же, не ведаю, там Supernatural, там, каштуе колькі, $10 недзе за цэлы год падпіскі. То бок, я не разумею, як у прынцыпе можна прэфераваць Netflix у такім выпадку. Потому што, глядзі, это зноў-такі, Netflix таксама стаў ахвярай таго, што інтэрнэт скаціўся і стаў хуйнёй, бо Netflix хайпануў калі 10, а то і 15 гадоў таму. Калі гэта было суперзручна, бо не трэба ніякіх там дыскаў, хуіскаў, гэта было даволі выгадна, для амерыканцаў. Вось, бо іх кабельныя каналы былі даражэйшымі, там пастаянна была рэклама. Это было зручна, гэта было выгадна. Netflix тады змог дамовіцца, так як это быў адны з першых стрымінгаў, змог дамовіцца, на Netflix реально было ўсё, потым усё з яго знікла, бо кожная кампанія свой асабісты стрымінг адкрыла, а раней на Netflix літаральна было ўсё ці амаль усё. Вось, танна, зручна, ёсць усё, і рэальна першыя шоу, які Netflix рабіў, яны былі крутыя, бо Netflix на пачатку даваў грошай на тыя праекты, на якія больш ніхто не даваў, як бы у іх быў такі вельмі пазітыўны хайп. Але гэта было 10 гадоў, таму. Вось, і за гэтыя гады Netflix стаў больш дарагім, там з'явілася рэклама, наколькі я ведаю, ці яны тут збіраюцца, карацей, так ці інакш будзе рэклама. Вось, ён праебаў амаль усе IP, якія былі не іх, бо ўсе пайшлі і падчынялі свае стрымінгі, і таму як бы цяпер ты на Netflixе плаціш, каб глядзець вось у асноўным уласную вытворчасць Netflix, а уласная вытворчасць Netflix это хуйня ўзроўня, тое, што у нулявых па тэлебачанню круцілі днём, вось просто нейкі ноунейм фільм, ноунейм серыял з нейкай там вышедшай у тыраж зоркай былога, і вось там за 3 копейкі па мерках кіно нешта знялі і пусцілі, каб просто эфір не пуставаў, як бы вось прыкладна тое ж самае Netflix. Я 2 гады таму таксама адзін час глядзеў Netflix, і гэта просто адборнейшы кал, адборнейшая хуйня. Просто бачна, што вельмі бюджэтныя фільмы, бо ім рэальна у іх другі абсалютна падыход. Як бы ім трэба просто забіць эфірную сетку. Таму яны здымаюць хуйню, вось просто каб штосьці было, новыя рэлізы, вось каб паказаць, што яны жывыя. Так, магчыма, здымаюць хуйню для прадстаўнікоў адной нацыі з вельмі спецыфічнай кухняй. Не будзем называць яе дакладна. Тут донат, дарэчы, прыйшоў ад карыстальніка з нікнеймам South Park. Вось $1 прыйшоў, і ён піша: «Ах, вот куда этот усач спрятался. Спроси его, когда он меня наконец-то переведет». Да. У меня есть просто серия South Park, якую я пачаў перакладаць субтитры у 2006 годзе ці 2007. Ну і вось неяк паставіў на паузу, і вось, вось як бы яшчэ не скончыў. А за новымі серыямі сочыш? Не, конечно же, не. Я любіў рэальна ранні South Park, калі ён быў пра іх унутраны лор. Вось, а не калі гэта быў пераказ навінаў Амерыкі за месяц. І таму, у прынцыпе, я дропнуў South Park яшчэ в сярэдзіне недзе нулявых. Ну, вось прыкладна тады ў 6-7 годзе, там, на 10-м, па-моему, сезоне, бо, ў прынцыпе, глядзець там на гэты юмарэскі пра амерыканскую палітыку, як бы, окей, але гэта не маё.
Таму я не сачу з Саўс-паркам, але не думаю, што штосьці страціў ценнае. Разумею. Вось вяртаючыся да контенту, у тым ліку на тваім канале, памятаю, ты рабіў відос, по-мойму, нават не адзін пра Паднябеснага. Да. Вось, і ў прынцыпе... Трэба яшчэ адзін зрабіць. Так, ну насамрэч, мабыць і так. Я толькі за, я б такое паглядзеў. Мне, ў прынцыпе, падабаецца змена ракурсу трошкі, то бок паглядзець, у прынцыпе, як выглядала не вельмі такая, скажем, здаровая рэакцыя на ўсе гэтыя інтэрсексуальныя вырушнякі заходнія. То бок ёсць, напрыклад, твой канал, які я, напрыклад, лічу, ну, агулам цалкам, ну, прынамсі, вясёлай рэакцыі на такія дыскурсы з захаду. Ёсць, напрыклад, які-небудзь той жа Шаўцоў, на якога ты таксама рабіў разборы неаднакротна. Ёсць усялякія паднябесныя прыхільнікі так званых мужчынскіх рухаў. Дарэчы, вось як табе здаецца, мужчынскі рух і рух інцэлаў гэта адно і тое ж, ці розныя рэчы? Па ідэі гэта павінна было быць чымсьці даволі такім, калі не адзіным, то блізкім, але як заўсёды капіталізм ёбаны. Усё паламаў, усё зламаў, і карацей, я табе скажу, што МДшнікі, яны іх раз'ябаў капіталізм, і вось новыя формы манетызацыі, ледзьве не першымі ў інтэрнэце, яны значна раней за фемак усё перавялі на камерцыйныя рэйкі, бо да гэтага яны вось там з нулявых сядзелі там і праводзілі свае пікап слэш проста трэнінгі, прадавалі кніжкі. Гэта, ў прынцыпе, усе былі формы заробка, і гэта быў не вельмі вялікі заробак. І потым хтосьці з іх крыху падумаў, зразумеў, як гэта можна крыху манетызировать больш, ну, пачаўшы крыху інфа-цыганіць, там, лічныя асабістыя курсы, асабістыя кансультацыі. Вось, і пасля гэтага проста раз'ебала ўсіх, і, карацей, цяперашні МД это проста вось, коуч на коучы, коучам паганяе, записывайцеся на мае асабістыя кансультацыі, на мой платны ТГ-канал, на мой Бусти, на мой Патреон, на мой там, ну, карацей, усё, ну, просто супер гэта ўсё манетызировали. Я просто нават кекаў, глядзеў за вельмі смешным таким мужичком, яго зовут Саныч. Вось, раней ён просто гэта рабіў для душы, затым было цікава назіраць. Вось якраз у часы Паднябеснага, там недзе 23-й год, калі ён просто здымаў рэакцыі ў смешных касцюмах на тыктокі і рылсы там розных жанчын, якія сварыліся на сваё жыццё, скардзіліся. Ну і в прынцыпе кожны раз казаў прыкладна тое адно і тое, што ты там пізда тупая, вось трэба было думаць там, ну, карацей, сваю дэфолтную павестку адпрацоўваю. Нават ён цалкам перайшоў на камерцыйныя рэйкі, і цяпер яго відосы на Ютубе гэта просто трэйлер, тизер, замануха там на поўную версію, якая ляжыць там недзе за паywallам. Вось. І таму, груба кажучы, да чаго я падводжу, што у прынцыпе прыйдзецца вельмі моцна пашукаць сярод МДшнікаў, нават інцэлаў, кагосьці, хто робіць гэта проста ад душы, каб паразмаўляць з кімсьці, бо ў прынцыпе усе проста на гэтым зарабляюць, бо гэта прыносіць даволі шмат грошай. Я скажу больш, аднойчы, прямо на стрыме прычым, абсалютна выпадкова, я знайшоў не адзін, а цэлых два цалкам нейрасеткавых МДшных каналы, дзе ў цябе вось то, як усё любіць YouTube. 40 хвілін відэо, а гэта для Ютуба як бы, ну, просто паказальнік таго, што это гадната, ёпта, як у трэш-смэша. 40 хвілін відэа пад нейрасетевыя арты, нейрасеткавы голас зачытвае, ну, відавочна, нейрасеткавы тэкст на заданую дэфолтную МДшную тэму, што, маўляў, там, жанчыны то, жанчыны сё. Десяткі тысяч праглядаў, у каментах скуфы радуюцца, браво, бля, баба тебе показал, блядь. Ну, карацей, я кажу, кіберпанк наступіў першым у МДшнікаў, у іх кам'юніці. І таму знайсці сапраўднага МДшніка, як раней, вось, які проста хоча паскардзіцца там на тое, як ён разводзіўся з жонкай, яго спіздзілі, яго хату і забралі дзяцей. Ну, а такіх раней было асноўная большасць. Ці знайсці там сапраўднага інцэла, які проста расказвае, які ён урод і нікому не патрэбны, ты яшчэ хуй знойдзеш.
Таму ці цяжка сказаць. Тот же нават паднебесны, гэта ўсё вобраз, это ўсё вобраз. Ён у інтэрнэце больш за 10 гадоў намагаўся хайпануць хоць на чымсьці. Так ён усю дарогу быў камуністам. Вось, хадзіў там на мітынгі і камуністычную хуйню здымаў. І потым ён ледзьве не выпадкова проста недзе ў заходнім інтэрнэце пачуў пра інцэлаў, вось, і апрапрыіраваў тэрмін, прычым не вельмі нават разумеючы, што ён азначае, і як бы ў прынцыпе, чаго над ім усе і смяяліся, што інцэла арыштавалі год таму за секс. Бо, в прынцыпе, ён інцэлам ты ніколі і не быў. У тым сэнсе, у якім гэта слова існавала да паднебеснага. Вось, таму неяк так. Так, ну, да, гэтым... хай-тек лоу-пусі, як падказваюць нам у чаце. Усё так, Хасыкі, усё так. Так, я вось, у мяне такія флешбекі в'етнамскія, мне здаецца, у прынцыпе, досыць вялікая доля інтэрнэту зараз гэта, па-першае, пераказы фільмаў, і часамі гэта робіцца сапраўды нейрасеткі. Я не ведаў, што існуюць цэлыя МДшныя каналы з падобным контентам. Гэта уражвае. Да, я кажу, это сапраўдны кіберпанк. Як бы адной справа, той, што там пытаўся на пачатку стрыма, там карцінкі, нейрасетка, хуйня. Як бы это сапраўды даволі крыпова выглядае, калі сапраўдны канал, які відавочна нейрасеткавы, тым не менш YouTube яго рэкамендуе, людзі на яго падпісваюцца. Конечно, там могуць быць боты, але я ўпэўнены, там ёсць не толькі боты. Сярод десяткаў тысяч падпісантаў дакладна будуць не толькі боты. Вось просто уяві, наколькі гэта змрочная карціна, як нейкі скуф пасля сваёй там сменкі на заводзіку прыходзіць дадому і слухае просто гадзінамі нейрасеткавы бубнёж пра тое, што ўсе бабы шмары. Вось, а мужыкі малайцы. Так, і перабівае гэта ўсё яшчэ хутчэй за ўсё нейрасеткавай музыкай. І гэта добра, пакуль мы можам такія рэчы адсачыць. Усё ж такі нейрасеткі, яны ідуць наперад, часамі нават не заўсёды можна зразумець, што гэта нейрасеткавы контент. Тут вось, дарэчы, донат прыйшоў чарговы у $1 ад карыстальніка Сейф Нью-Вегаса з 2010-го. Так. И он пишет: а вы про меня забыли, что ли? Все так. Не, ну як, я не забыўся на гэты сейф, бо я пачаў праходзіць Нью-Вегас 2010, потым паставіў на паузу, і вось мы тут. Не, я некалькі гадоў таму просто пачаў спачатку перапраходзіць Нью-Вегас, бо я там усё пазабываўся, што ў мяне было ў тым сейве, таму гэты сейф просто адпраўляецца ў музей сейваў. Цяпер у мяне ёсць забыты сейф Нью-Вегас 2022 недзе. Вось яго яшчэ пакуль там штосьці памятаю, што я там рабіў, вось яго трэба працягнуць. А як табе, ў прынцыпе, серыя Fallout? Наколькі ты паглыблены? Ну што, як чалавек пажылы, я спачатку іграў першую, другую часціну, і таму, як бы, у прынцыпе, ўсё астатняе это не канон. Нават не Ну, ведаць. карацей, Fallout быў заебісь, вельмі заебісь, менавіта канцэптуальна, вельмі круто. Я таму нават, будучы шкаляром, усё роўна за асалодай прайшоў першую, другую частку. Не гледзячы на вельмі, так сказаць, некамфортны для дзіцяці графон, тым не менш, я перасіліў сябе і змог атрымаць велізарную асалоду ад таго, насколькі ўсё гэта піздата. А потом што, скацілі для нормісаў, вось, па пізде пусцілі. То трошка яшчэ была такая, як бы, ну, для першай спробы ў 3D пойдзе Нью-Вегас, конечно, заебок, а потым, як бы, потым Fallout 4, Fallout 76, Fallout, вось, ТВ-шоу, і вось, цяпер, да. Карацей, індустрыя Fallout мёртвая. Усё, пізда Fallout. Я згодны, хаця сам я ўвайшоў у Fallout, ну, з прычыны проста ўзросту я ўвайшоў яго праз трэцюю частку, хаця не памятаю, ці на той момант ужо быў Нью-Вегас. Але Нью-Вегас, мне здаецца, гульня проста дараслейшая, і малому падлетку, так, не ведаю, колькі мне было гадоў, 11-12, не вельмі проста ўліцца. Хаця Нью-Вегас гэта вельмі, у прынцыпе, палітызаваная гульня, такая, ведаеш, гульня-маркер. Ну, конечно, да, это, ну, это літаральна воронка, праз якую, як бы, вось, про простыя піздючкі, у якіх, можа, не вельмі шмат сяброў у школьным класе становяцца вялікімі прыхільнікамі ультраправых інтэрнэт-тэорый і ўсяго астатняга.
Так, то бок у прынцыпе не складана сабе ўявіць якія-небудзь школьныя дэбаты паміж прыхільнікамі НКР, легіёну і містера Хауса. Так, ну ўсё як бы лепш за спевы сатана. Я думаю, гэтыя дэбаты будуць праходзіць у туалеце, дзе іх зачыняць аднакласнікі, якія іх пастаянна травяць. Магчыма. Так, на донат адказалі. Я хацеў спытаць просто, вось, размаўляючы пра МД, пра інцэлаў, як ты лічыш, наколькі легітымным ёсць у прынцыпе тэрмін правы СЖВ? Ці такая рэч у прынцыпе існуе? Ёсць, у прынцыпе, правы СЖВ это даволі распаўсюджаная штука, той жа паднебесны хутчэй правы СЖВ, чым інцэл, бо ён літаральна патрабаваў, так сказаць, усім секса па патрэбнасцях ад усіх. Пачакай, але ён жа камуніст. Ён усё адначасова, ён камуніст, хуіст, ён усё, ну ён внимание, блядь, як бы у першую чаргу, усё астатняе ідзе ўжо потым, таму як бы, ну яго самыя знакамітыя выказванні про «дайте нам секс», вось, любой цаной или бесплатна, яны у прынцыпе такія правы СЖВ. Ну ён такі, ён камуніст, ведаеш, такого сталінскага толка, у сэнсе, што не тое, што ўсе там роўныя, усе добрыя, давайте ўсіх там людзям любіць. Не, давайте як бы скам розны расстраляем, а потым будзем жыць добра, калі застанемся ў жывых. Вось правых СЖВ зараз вельмі дохуя, у прынцыпе правачкі нармальна так і прыірвалі культуру адмены і культуру, вот это outrage culture. Вось, і таму, у прынцыпе, калі ў канцы сярэдзіны да канца дзесятых у інтэрнэце нылі левачкі, што ім там зноў кудысьці насралі і ўсё не так, вось, то зараз, у прынцыпе, хутчэй ныюць правачкі. Зноў-такі таму, што на гэта ёсць аўдыторыя, на гэта ёсць манетызацыя. У гэтым ты і праблема, што СЖВ дзесятых, асабліва ВСЖшныя СЖВ дзесятых, яны гэта рабілі, ведаеш, для душы. Яны не асабліва спадзяваліся атрымаць гранты ад USAID, напрыклад. Ось зараз у інтэрнэце усе больш-менш паспяховыя праекты, яны ў першую чаргу дзеля грошай, а потым можа быць штосьці застанецца для душы. Таму як бы у гэтым ты і праблема, што ты знаходзіш нейкую абсалютна тупую хуйню ў інтэрнэце, пра якую там не ведаю, гадоў 7 таму я пайшоў бы адразу здымаць відэо, а зараз мне трэба сядзець і рэальна намагацца зразумець, гэта крінж-тролінг, рейдж-бейт, ці рэальна проста зноў долбаёб у інтэрнэт нейкі выйшаў. Вось, і на жаль, трэці пункт сустракаецца ўсё радзей і радзей. Вось, таму як бы тых, хто выглядаюць правамі СЖВ у інтэрнэце зараз вельмі многа, але зразумець, ці вераць яны ў гэта, ці не, баль немагчыма. Вось у чаце пішуць пра правыя ВСЖ. Гэта наша адаптацыя. А ты думаеш, што гэта звязана галоўным чынам з перамогай Трампа, то бок паўтараецца проста 2016 год, ці ёсць іншая прычына? Не сказаў бы, не. Тут адразу некалькі на мой погляд, некалькі рэчаў амаль адначасова здарыліся. Па-першае, проста левацка-прагрэсіўны двіж на захадзе, ён жа там значна раней пачаўся. Ён да пачатку 20-х ужо просто зусім усіх заябаў, як бы. Па-першае, гэта. Па-другое, павестка гэта, она ж даволі бедная, і ў прынцыпе усе нейкія унікальныя думкі вельмі рэдкія, і там нейкія унікальныя падзеі, якія яны маглі сябе выцадзіць, яны ўжо гэта зрабілі па 3 разы. І таму як бы гэтая тэмка, яна сябе ў вялікай колькасці сама сябе і жыла. Ну, у сэнсе, што вось вы ўжо правялі міту, як бы вы ўжо правялі марш з ружовымі шапачкамі ў форме вагіны ў Вашынгтоне, вы ўжо спалілі палову Амерыкі дзеля Джорджа Флойда. У прынцыпе, як бы вы ўжо ўсё зрабілі, што маглі, як бы як у героях ход пераходзіць на другі бок. Вось, і пакуль яны там думалі, што ў прынцыпе ўсё закончылася, другі бок толькі пачаў хоць штосьці рабіць, бо на самой справе, канешне, маятнік, калі ён і
качаецца ў другі бок, то зусім крышачку, я б сказаў, як бы можа быць значна горш ці лепш, гледзячы з якога боку паглядзець. Вось, і таму гэта проста правакі спалі сваім векавым сном на пячы, і вось крыху пачалі прачынацца і выкарыстоўваць самыя просценькія, самыя нават прымітыўныя тактыкі, якія супраць іх выкарыстоўвалі літаральна больш 10 гадоў. Вось неяк так. А тое, што Трамп перамог, гэта хутчэй, я б сказаў, не прычына, а наступства гэтага. Окей. Мне просто адразу узгадваецца яшчэ зноў ж такі вельмі далёкая спрэчка узгадваецца паміж табой і тым жа убермаргіналам, калі ён настойваў інтэрсекцыянальны падыход. І ў прынцыпе мне здаецца, што магчыма гэта ёсць прычына, то бок інтэрсек ён просто настолькі пранік у думку грамадскую, тым ліку ва універсітэты, што людзі ў прынцыпе не здольныя мысліць іначай, акрамя як у рамках пошуку крыўды, дзе мяне пакрыўдзілі, дзе мяне прыгняталі, у чым я слабы, і гэта выстаўляць проста вось на паказ. Я не ведаю, мне няма ўсевышняй адукацыі амерыканскай, але я думаю, што ўсё прасцей. Я у прынцыпе лічу, што заўсёды ўсё прасцей, чым выглядае на першы позірк. На першы погляд. Не, просто левакі літаральна самі знішчылі вось эту культуру шеймінга, быць слабым, быць ахвярай, асабліва ахвярай па асабістай слабасці, асабістай дурнасці. Яны самі літаральна вось прасунулі гэтую тэмку, што быць ахвярай гэта даволі выгадна, і просто як бы не вельмі не вельмі падумалі аб тым, што у позу ахвяры можа станавіцца абсалютна любы. І таму як бы людзі бачаць, што можна рэальна станавіцца ў позу ахвяры. Вось. А чаму гэта не рабіць? Калі гэта можна рабіць, і ад гэтага атрымліваць нейкія плюсы. Там, напрыклад, у тым жа карпаратыўным жыцці, у сэнсе, як бы абвінаваціць цябе могуць у любы момант хтосьці ў чымсьці, і тут як бы адзіны нармальны выхад, гэта, канешне ж, самому стаць у пазіцыю ахвяры і, так сказаць, па матчасці сказаць, што не, усё было не так, і увогуле гэта там да мяне дамагаліся, ці там яшчэ штосьці, увогуле я там на адну чвэрць кітаец. Ну, карацей, як бы гэта вось матчастотна прагрэсіўнае кунг-фу, яны самі яго ўвялі ў абіход, і валодаць ім вельмі лёгка, а не карыстацца ім, калі табе гэта трэба, просто тупа. Таму... Ясненько. Я, дарэчы, нагадваю для гледачоў, што можаце задаваць свае пытанні з донатамі. Усе спасылкі ў апісанні, таму што людзі прыйшлі новыя, там ратацыя яшчэ пэўная адбылася. Вось, это, канешне, вельмі добрае пытанне наконт перакладу Саус-парку, агляду на ластуху ці яшчэ якую-небудзь хуйню, але можна таксама больш канструктыўныя і разгорнутыя пытанні задаваць. Ты сам нарываешся на пытанне, якую 3DS купіць ці які сінкпад лепшы. Да, у прынцыпе, не важна. Галоўнае, каб людзі актыўнічалі і каб гэта былі не боты, блядь, не нейрасеткі, а сапраўдныя гледачы. Я думаю, мы ў бяспецы. Я думаю, што на твой стрим наўрад ці прыйдуць боты і нейрасеткі. Так, вячорка боты могуць прыйсці таксама. Агулам, ці ты сочыш у прынцыпе за беларускай медыйкай? Ну, за некаторымі яе прадстаўнікамі, можа так. Угу. Ну, падпісаны на чарнуху з міністэрства сепультуры. Класны контент. Так. Вось. Ну і на Леслі Найфа ў твіттары падпісаны. О, гэта цудоўна. Леслі Найф у нас на стрымах быў аж 2 разы. Так, цікавы чалавек, насамрэч. Это да. Вось. А за астатнімі дыйкай нават не ведаю. В сэнсе, ці гляджу Белсат? Не гляджу, але ў прынцыпе ніякіх каналаў з навінамі не гляджу. Ну, маё пытанне палягала больш не ў палітычнай плашчыне, а вось менавіта контент, потому што мне здаецца, апошнім часам такія каналы ўсё ж такі пачалі стварацца, у тым ліку і пра гульні, які-небудзь там Рудзі,
людзі, якія ў Рудзі прынцыпе ведаю, але я не вельмі моцна глядзеў канал, але да, я ведаю Рудзі. то бок такія, можна сказаць, апалітычныя каналы на Ютубе па-беларуску пачынаюць паціхоньку з'яўляцца. І таму мне было цікава, ці ты сочыш у прынцыпе, ці, мабыць, задам пытанне па-іншаму, што, напрыклад, табе б хацелася пабачыць на беларускай мове? Добрае пытанне. Не ведаю. Ну, то бок, калі які кантэнт ты глядзіш на нейкіх іншых мовах і патэнцыйна мог бы быць зацікаўлены па-беларуску? Цяжка адказаць, бо ведаеш, у мне ж прафесійная дэфармацыя за 10 гадоў, і таму кантэнт, які я гляджу, гэта такое даволі не характэрны, і гляджу яго можа нават не зусім па тых прычынах, па якіх яго глядзяць астатнія людзі. Вось. Ну, бубнёш якінь пра старое жалеза, у прынцыпе, на белмове было бы окей, з аднаго боку, з другога боку я, здаецца, ўжо даведаўся ўсё, што можна было даведацца пра старое жалеза 2 разы, вось, за 15 гадоў, якія гэтым займаюся, таму як бы не тое, што мне гэты канал занадта быў бы вельмі патрэбны. Ну, круто было б, вось реально круто было б штосьці пра 90-е ад людзей, якія ў гэтым прымалі удзел. Ну, там той же Чалы, напрыклад, які быў у камандзе, першай камандзе выбарчай Лукашэнкі. Вось. Але Чалы мне і так гэтай гісторыі расказваў, калі мы з ім піва пілі. Вось штосьці такое можа. Вось 90-е, Беларусь 90-х, гэта вельмі цікава. І вось аккаунт вельмі класны ёсць у ТГ і ў інсце Back to Belarus, які вось якраз збірае артефакты эпохі Беларусі 90-х, Беларусі нулевых, там розныя старыя тэлеперадачы, рэклама старая, кліпы, нейкія гісторыі. Вось такой штукі пабольшы можа на Ютубе, а не толькі інсце. Вось штосьці такое. Ну так. А літаратуру чытаеш якую-небудзь беларускую? Чытаю. Ось з апошняга прям беларускага прачытаў Некляева, аўтамат з газіроўкай, 10 з 10, ахуенчык, прям заебок. Вось, і Казлова Варшава. Яна на рускай мове, але пра Беларусь якраз вось пра 90-е, пра чалнакоў, якія ездзілі, кантрабас вазілі ў Варшаву. Я Некляева, дарэчы, ведаю толькі як паэта, прычым не тое, каб вельмі глыбока. Я вось аматар больш такой празаічнай творчасці таго ж Караткевіча. Я тоже, я не люблю паэзію, нахуй паэзію, у прынцыпе, вершы, па-мойму, не патрэбны, як, у прынцыпе, як медыум, але не, у яго ёсць і кнігі, і вось раман «Аўтамат з газірокай» прям вельмі класны, вельмі добрая праца з мовай, і сюжэт цікавы, і напісана вельмі цікавай мовай, вельмі добра ўсё гэта чытаецца і вельмі яскрава ўсё ўяўляецца, што там адбываецца ў гэтай кнізе. Так. Нарэшце пытанне пра 3DS сучаць. Падкажыце, якую Nintendo 3DS браць? Не, давайте такія пытанні з донатамі. Я просто вось звычайна праводжу такую дэмаркацыю ў беларускай літаратуры, і мне здаецца, гэта таксама датычыць у пэўнай ступені нашай размовы, таму што, на мой погляд, беларуская літаратура, яна падзяляецца на дзве такія вялікія плыні. Першая плынь старэйшая, гэта такая плынь купалаўская, якой вельмі падабалася апісваць гаротных сялянаў, вось тых самых пакрыўджаных, пра тое, што сяляне нясуць сваю крыўду, вось ім там хлеба солі трэба, дайце паесці нарэшце. А ёсць другая плынь, караткевіцкая, я яе называю, плынь вось шляхецкая, з такой рэфлексіяй на гістарычную тэматыку, на тэматыку арыстакраты, то бок гэта такая плынь літаратуры, якая ўпісвае беларускую клясыку у клясыку агульнаеўрапейскую. Ці ты з такім падзелам пагадзіўся? Да, конечно, я памятаю нават, як мы мандзелі нашай настаўніцы беларускай літаратуры, што
постоянно праходзім на гэтай самай літаратуры, пастаянна верш пра сялян, потым повесць пра сялян, потым раман пра сялян, потым яшчэ адзін верш пра сялян. Ну і можа выйти які-нибудь верш не пра сялян, а пра поле, дзе стаіць там нейкая бярозка і цячэ ручаёк. Вось, да, не, таму, да, Караткевіч гэта, конечно, імба, вельмі круто было нарэшце дарвацца да чагосьці не сялянскага і значна больш цікавага. Вось, таму, да, я тут на баку Караткевіча, ну і, ў прынцыпе, нават, можа, яшчэ далей пайду, як бы мне больш падабаецца вось штосьці ўжо больш, яшчэ больш сучаснае, то бок не шляхта, ўжо гарады, вось, ужо такі двіж бліжэйшы да 20-го стагоддзя. Вось, бо шчыра кажучы, мне заўсёды было не вельмі цікава чытаць пра часы, у якіх не было электрычнасці, машынаў і так далей, як бы там нават там рыцары, вікінгі і ўсё вось гэта вось мяне гэтыя сеттынгі ніколі не прыцягвалі ні ў кіно, ні ў гульнях, ні ў літаратуры, просто не маё. Ну, мне складана прыгадаць. Людзі скардзяцца, што донаты не чытаеш. Данаты? Так там пытанняў просто няма з гэтымі данатамі. Там былі данаты на Donation Alerts, але... Не, ты зачытываю ўсё роўна ўсе данаты? Не, ну я... Што гэта за умова, што калі няма пытання ў данаце, то данат не зачытваецца? Я подозреваю, что ты не в той ситуации, каб такие умовы ставить свою аудиторию. Стыдно и больно. Я просто хотел, каб размова выглядала жывейшай. Ну, карацей, добра, я зачитаю зараз донаты. У нас усё роўна мае пытанні такія асноўныя падыходзяць да канцу. Я акурат планаваў заняцца чытаннем паведамленняў. Так, Тарган заданаціў 10 еўра. Дзякуй табе вялікі, ты неверагодны. Вось, піша на палку трымалку, хорошого стріму, хлопці. Дзякуй, дзякуй. Я лічу, што стрым цудоўны. Так, Энгрі Ківі заданаціў 100 рублёў з пакрыццём камісіі, 100 расійскіх рублёў, на жаль, але ўсё роўна дзякуй. На жаль, у сэнсе, што беларускія рублі, яны вялікшыя за расійскія. Ну, это пакуль. Я думаю, у руках крэпкага хазяйственніка яны даволі хутка змогуць здагнаць спачатку курс расійскага рубля, а потым і стары курс беларускага рубля. Цалкам магчыма. Магчыма, беларусы зноў зробяцца мільянерамі у сваёй уласнай краіне. Так, ён піша: в капітал палкі для мікрафона. Дзякуй табе, Энгрі Ківі, ты неверагодны. Так, Терен Посполіты заданаціў 10 польскіх злотых. Дзякуй. Піша: добрых вечароў, паважаныя сябры, паважаных сяброў. Дарэчы, Так, прывітанне, добрый вечар. Дарэчы, я падпісаны на Netflix ужо 4 гады і не адчуваю сабе ашукаем. Ёсць пара-тройка рэлізаў самого Netflix, якія я часам гляджу, і класіку также. Ну, не ведаю. Я таксама не ведаю, я... Можа, гэтыя рэлізы ёсць, я пакуль што іх не змог знайсці, але як бы я ўжо і шукаць кінуў. Так. І тут быў яшчэ донат на Streamlabs ад карыстальніка з нікам бот. $1 и пиша: разрешает ли ислам подтираться костями? Фан-факт не, кананічна не, але хай яны, так сказаць, паспрабуюць мяне спыніць ад гэтага. А што за тэма? Ежай і касцьмі нельга падціраць сраку ў ісламе. Ага, цікава. А былі жадаючыя? Ну, здаецца, да. Не, ну, іслам же пісаўся зусім даўно, таму як бы там ёсць нават, так сказаць, афіцыйна апрувнуты спосаб, трэба камнямі жопу выціраць. Ну так, гэта так. Гэта вось рыцарская эстэтыка ісламу гістарычная. А вось ежай і касцьмі жывёл нельга. Ну і людзей, падазраваю, таксама нельга. Так, гэта праўда. Больш пытанняў з донатамі не бачу, але заклікаю вас донаціць. Як вы бачыце, я ўсё чытаю, адказваю. Я чуў, што ты сказаў наконт фільмаў, што ты асабліва не сочыш.
Але, мабыць, усё ж такі якія-небудзь навінкі серыялаў, фільмаў апошнім часам праглядаў. Напрыклад, фільм Weapons. Не. Стыдно и больно. З больш-менш больно. сучаснага гляджу толькі Стыдно и анімэ. больно. Так, Вось. якія-небудзь Аніме яшчэ тайтлы. трымаецца. Вось, і менавіта з сучасных, што... Як гэта? Dungeons Макаты. Вось. Ахуеннае аніме пра юмарыстычнае фэнтэзі па ДНД. Вось. Ну, реально класнае, такое смешнае, весёлае. Войны горнічных Акібы. Нормально. Добра, у прынцыпе, пойдзе. Это прям з сучасных. Аніме па кіберпанку глядзеў. Ну, просто норм. Як бы, не. Аніме по Тэрмінатару крыху менш за норм, як бы, не. Вось. Но ўсё астатняе старое гляджу. Я кажу, мне гіганцкі просто бэклог шэдэўраў мировой культуры. Вось, таму я яго гляджу ці не гляджу, в асноўным, конечно, не гляджу. Вось. А сучаснае нахуй, що я там не бачу? Ну, можна зразумець. Хаця у мяне, дарэчы, каму цікава, хто новенькі на канале, у нас ёсць рубрыка, якую я планую больш-менш пастаянна рабіць. Будзем збірацца абмяркоўваць фільмы. Там прычым такая канфігурацыя, што мы абіраем адзін фільм з 20-го стагоддзя, адзін фільм з 21-го стагоддзя і адзін фільм менавіта вось за апошні год. То бок, ну, у гэтым выпадку 25-й. Каму цікава, можаце долучыцца да гэтага фармату. І мы ў бліжэйшыя часы, вось на наступным этэры, будзем абмяркоўваць The Thing, нешта Карпентера, No Country for Old Men і фільм, які выйшаў апошнім часам, Sinners, грэшнікі, пра праблемы чорнаскурых, такі хорар з элементамі драмы, гістарычнай драмы, карацей, будзем абмяркоўваць, як крыўдзілі чорнае насельніцтва ў Амерыцы, не ведаю, 19 альбо пачатку 20-х. Прыемнага вам прагляда. Вось, я дакладна гэты фільм глядзець не буду. Так, хаця ўсе гэтыя тры фільмы, якія я ўзгадаў, яны выйшлі з беларускай агучкай нават. У тым ліку грэшнікі. Окей. То бок можна азнаёміцца і па-беларуску. Тут, дарэчы, быў яшчэ адзін данат, я яго не зачытваў, але думаю, што гэта варта зрабіць. Дарэчы, я сёння далучыў эксперыментальна спасылку на турнікет, але я не ведаю... То бок, это тэставы рэжым абсалютна. Я раней не карыстаўся турнікетам. Зараз я яго таксама праверу. Але на што ты спас? А, турнікет. Турнікет, так, это данацілка такая. Тут нічога няма, але быў данат на стрымлэпсе ад карыстальніка Ціпаноўскі. Альбо Чіпаноўскі, не ведаю. Я думаю, гэта сінтэз з фамілій Ціханаўскага і польскага слова типа. Так, гэта хутчэй за ўсё так, і напісана проста беларускай лацінкай. Данату $1, і ён піша вялікае паведамленне. Так, пачынаем сацыяльнае праграмаванне. ЗП, шабуха, працлях, баграцыён, вусаў, мэйбі-бэйбі, морква, ЖК, коробка, Кананович, Корвин, Чалы, Дермонт, Хуан Гарсия, столица Полесья, Пинск, Дорошенко, Рожков, жаночы аб'юз, нейрадзюбель, Саладуха, Гацтаувар. Дзякуй табе вялікі за донат, ты неверагодны. Якія-небудзь з гэтых словаў прагучалі знаёма, мабыць? Жаночы аб'юз, канешне ж. Ну так, без гэтага нікуды. І maybe baby.
Нашая беларуская сланіха была да недаўніх часоў, зараз усё выпісваем яе з беларусак, пайшла нахуй. Я згодны, так. Я спачатку яе нават на алерт паставіў з гэтым фрагментам. Там быў яшчэ досыць смешны фрагмент стрыму, калі да мяне прыйшоў палітолог Павел Усаў, а ў мяне алерты залагалі, і Maybe Baby хуйню пра падлавіла мяне там, як там, што там было... Гэта больно, звару бульбу і табе запіхаюць далей у горла. Вось нешта такое грала, карацей, на працягу некалькіх хвілінаў. Гэта было ахуенна. Ну, да слову пра тэхналагічнае абсталяванне маіх стрымоў. Трэба данаціць не толькі на палку, а яшчэ на роўныя рукі, якія будуць правільна ўсё наладжваць. Вось, ставіў на алерт, але цяпер прыбраў, таму што зубрыня наша апынулася не проста зубрыняй, а зубрыняй з літары Z лацінкай. Апынулася не нашай зубрыняй і не зубрынай увогуле, зубрыняй увогуле. Так, звычайнай кабылкай. Да. Я, канешне, шчыра кажучы, не разумею. Maybe Baby, як бы это смешна не гучала, але у сэнсе у іх рэальна быў даволі прышпільны праект у 2017 годзе, калі гэта пачыналася, фрэнд-зона, і песні былі ў прынцыпе ок. І вобраз гэты быў даволі свежым. І потым яна пайшла ў сола, яна замест вось гэтага вось зумер-рока пачала рабіць рэп чамусьці. Я не ведаю, хто і як яе пераканаў у тым, што ей трэба стаць неіранічнай рэпершай, і што гэта серыяльна заебісь тэмка, вось тупа зараз тупа пажылую рэпчагу пачаць чытаць, вось тупа тое, што нам трэба усім. Яна мала таго, што кінула, у прынцыпе, неблагі поп-рок дзеля хуёвага рэпа, дык яна, каб выратаваць гэтую сваю кар'еру, каб мець магчымасць ездзіць па самых танных клубах Расіі і чытаць там сваю рэпчыну, яна як бы ідзе вось на такія вось крокі. І ўсё дзеля таго, каб чытаць рэп, карацей. Некаторыя людзі проста хочуць чытаць рэп любой цаной. Ну, я так разумею, яе проста схапілі за задніцу. Магчыма, яна наехала на інстасамку, а інстасамка напісала на яе данос, тыпу, я цалкам сабе ўяўляю. Так усё гэта можна было бы усяго гэтага пазбегнуць, проста з'ехаць адтуль і ўсё. Вось, але яна трымаецца за кар'еру рэпершы, якая нейкія грошы ёй прыносяць, але ў прынцыпе это ж усё дзеля кар'еры. Это ж не тое, што яе там з пісталетам у сківіцы заставілі гэта ўсё рабіць. Яна заўсёды магла выбраць проста з'ехаць. Так, насамрэч я памятаю пошлую молі сапраўды. Яшчэ калі я ў школе, здаецца, вучыўся, яна была папулярная. Але некалькі, там, мабыць, пару год да гэтага была папулярная група «Пошлая Моллі». То бок гэта такі быў гурт, таксама поп-панк для падлеткаў, і я разглядаў «Пошлую Моллі», якая просто, ну, я пра гэта ўсё даведваўся праз сваіх знаёмых і агульных знаёмых. Усё ж такі, калі ты навучаешся у ВСЖ-шнай звычайнай постсалковай школе, дзе няма ніякай градацыі на элітку і быдла, ты паглыбляешся ва ўсе плыні культуры, у тым ліку такія, як «Пошлая Моллі» і «Maybe Baby». І мне тады здавалася, што гэта ўсё нейкая проста педафілізацыя музыкі. То бок спачатку мы робім музон пра секс, наркотыкі і алкаголь для падлеткаў, потым ужо для 9гадовых дзяцей, не ведаю, там... Магчыма, гэта з цягам часу павінна прыйсці да рэпу для 3гадовых, хаця па сутнасці ёсць рэпы для 3гадовых. У прынцыпе, на тую ж самую тэматыку ўжо нічаму не прыходзіцца здзіўляцца. Ну, не ведаю. Я гэта асабліва не слухаў. Я ведаў, што гэта ёсць, але гэта ніколі не хейціў, бо ў прынцыпе, як бы, чаму не? Чаму, як бы, моладзь, якая слухае не пост, а поп-панк, і ў прынцыпе, карацей, маладзёвую музыку пра еблю і бухло, як бы, гэта будзе заўсёды і было заўсёды і окей, як бы, ў прынцыпе. Мы слухалі «Сектар газа» і «Чырвоную плесень».
Ну нібыта калі людзі слухалі чырвоную плесень, гэта ўсё ж такі гумарыстычны праект, вось канкрэтна пра плесень. А там усё відавочна. Песені, по-моему, колькі плесені? Больш за 100 альбомаў. Так, я, дарэчы, Я глядзеў. думаю, там альбом ёсць як бы просто на любы густ, любога жанра, там, эмбіент, EDM, джангл, транс, блэк метал. Я ўпэўнены, што недзе ў каталозе чырвонай плесень ёсць просто альбом для кожнага. Сапраўды, я вось недавно глядзеў відос Ваганыча на гэтую тэму, дзе ён праслухоўваў усе там 100, іх, здаецца, ці 101 альбом краснай плесені, і гэта сапраўды высілак варты ўвагі. Усім раю азнаёміцца, хто яшчэ памятае, што такое красная плесень, таму што я думаю, што ў чаце вось канкрэтна ў гэтым працэнт людзей, якія ведаюць красную плесень, ён яшчэ меншы за людзей, які ведаюць трэш-смэша. Ты гэты таксама не просто зумер, ты высажэшны зумер, бо ў ВСЖ эпохі змешваюцца, бо ў прынцыпе табе па ўзросце, ну, як бы не паложана ведаць чырвоную плесень. Вось. Але тым не менш ведаеш. Ну так. Ну, як я ўжо сказаў, я нарадзіўся, ну, фактычна ў 2001 і улічваючы, што інтэрнэт у Беларусь прыйшоў са спазненнем трошкі ў параўнанні з той жа РФ, на нас тыя тренды расійскія, яны дзейнічалі са спазненнем зноў ж такі. І якая-небудзь красная плесень, якая была папулярная у 2000-х і 90-х у Расіі, ну, хутчэй, мабыць, нават такі канец 90-х, пачатак нулявых, да мяне гэта ўсё дайшло пад канец нулявых недзе і у 10-х. То неяк дзіўна. Бо наадварот я б сказаў, што чырвоная плесень гэта якраз такі... Чаму яе 100 альбомаў? Бо гэта гурт абсалютна афлайнавы, з абсалютна афлайнавай як бы мадэллю распаўсюджвання контента. Таму яны і выпускалі ўсе гэтыя бясконцы альбомы, каб прадаць, ну, выпусціш больш альбомаў, больш іх прадасі. І таму гэта абсалютна, я б сказаў, што да інтэрнэтная гісторыя, калі гэта вось касета, перапісаная з касеты, ці купленая ў ларку, як бы, і таму... Я ў гэтым плане, што тое, што ты дарваўся да інтэрнэта і пачаў слухаць у ім чырвоную плесень, гэта яшчэ больш дзіўна. Ну і так, у мяне дэтэктар неяк спрацаваў, блядь, на найлепшы контент, які можна знайсці, ў прынцыпе, у інтэрнэце, прынамсі, на той час. Ну, слухай, скажем дзякуй хаця б, што не якую-нибудь цалковую хуйню пачаў глядзець, бо, ў прынцыпе, зараз зумеркі, якія вырастаюць на бэдкамедыяне, яны вось літаральна выходзіць у інтэрнэт, каб паглядзець добрыя савецкія фільмы і паслухаць добрую савецкую музыку. І то правда. Хаця б скажем дзякуй, што не цалковая хуйня, просто панк, дзе пастаянна смешнымі галасамі савецкіх генсекаў усе размаўляюць, як бы, і пра піські, пра сіські. Так. Ну, мяне асабіста пужае той факт, што калі я слухаю усе гэтыя пароды галасамі, блядь, Жырыноўскага, Ельцына, іншых гаўнаедаў, што, блядь, я реально разумеў, хто гэтыя людзі, то бок мне не было сорамна тады, але мне сорамна зараз, што я реально ў тэме, што я шару, блядь, за тое, як гучалі тыя ці іншыя галасы. Чырвоная плесень гэта, ну, гэта як Марвел для сучасных дзяцей. Гэта быў Марвел нашага часу. Як бы ты бачыш супергерояў, якіх ты вось сустракаеш пастаянна па тэлебачанню, там Жырыноўскага, Сталіна, Гарбачова. І вось у творах чырвонай плесені у іх там розныя красоверы, розныя сюжэтныя аркі. Вось гэта, ну, літаральна быў Марвел нашага пакалення. Вось. Ну так, магчыма, хаця у мяне гэта перамяшалася насамрэч з Марвелам сапраўдным, то бок я ўсё ж такі быў ужо тым пакаленнем, якое глядзела у 2000-е гады мульцікі, таго ж не ведаю, Бэтмена ці Чалавека-павука, менавіта анімацыя. Ось, і тут яшчэ і чырвоная плесень, карацей, поўны камплект. Стыдно і больно. Я думаю, хто мацнейшы, Чалавек-павук ці Гарбачоў? Блять, ну, Чалавек-павук, ён не ведаю, гледзячы як паглядзець, то бок калі казаць пра фізычную сілу, то, канешне, Чалавек-павук бы раз'ебаў.
Вось. Але і ў палітычным сэнсе, мне здаецца, чалавек-павук ён усё ж такі менш праебаў у сваім жыцці, там калі мультсерыял глядзець, ён, канешне, праёб МД сваю ў выніку, якая паляцела ў іншае вымярэнне, а Гарбачоў праёб краіну. Я не ведаю, дарэчы, як выглядаў канец жыцця па канону чалавека-павука. То бок мне не хапае ведаў з лору чалавека-павука. То бок я на свой уласны сорам я ведаю лор Гарбачова, блядь, лепей за лор чалавека-павука. Я лічу, што павінна быць наадварот. Я думаю, што тут усё як заўсёды прасцей, канешне ж мацнейшы з іх Гарбачоў, бо усе злодзеі, якіх змог адпіздзіць Пітер Паркер, усё яшчэ як бы менш у суме, чым галоўны злодзей, якога змог адпіздзіць і забіць Гарбачоў, а менавіта савок ебаны, таму Ну так. дзякуем. Ну так. Хаця танкі ў Празе мне не падабаюцца. Ці гэта не ў Празе, не ў Празе, у Вільнюсе, здаецца. Куды там былі ўведзеныя... У Вільнюсе, здаецца. У Вільнюсе, так. Уведзеныя былі войскі савецкія. Так, тут донат прыйшоў, дарэчы. Питмастер Бі заданаціў $2 і піша на тэст польскага і укрмолока. Дзякуй табе вялікі, ты неверагодны. Гэта украінец на маіх стрымах такі накідваў трохі тэйк аб тым, што польскае малако хуйня, а украінскае the best. І я сказаў, што мне можна данаціць на тэст малака параўнання польскае vs украінскае. Гэта нейкі псайоп ці жарт, бо я яшчэ не сустракаў ніводнага украінца, які бы пахваліў украінскае малако. Як толькі заўсёды, калі ты прыязджаў у Украіну і казаў адкуль ты, табе казалі, што ў нас проста сапірыр малочка і што у іх такога нават і блізка няма. Ну, у нас ты маеш на ўвазе ў Беларусі? Да. Ну так, хаця вось калі пераехаў у Польшчу, я не заўважыў істотнай розніцы ў малаку, то бок, канешне, вядома, залежыць ад канкрэтнай маркі. Ну вось я і сказаў гэтаму чалавечку, каб ён мне падагнаў якую-небудзь марку украінскага малаку і польскага, я параўнаю. Таму што украінскія крамы ёсць, можна ўсё гэта знайсці. Беларускіх, на жаль, няма, хаця беларускія прадукты таксама сустракаюцца. Тэкс. Пишусь правильно, бо Горбачов, сука. Что? Я думаю, гук адваліўся. Не, ўсё добра, я просто гляджу ў чат уже, якія тут пытанні вось пишуць, што Горбачов, сука, таку краіну развалыв. Про Чалавека-павука пишуць, што апошні сезон мультика не выпусцілі. Гэта праўда. Так, что-нибудь цікавое ў чате. Напишите вы зараз какое-нибудь пытанне. Зачем Верт включил размытие фона? Что он скрывает? Скрывает то же самое, что Либрариум за шторкой в своей хате. Здорово, Уэллс. Так. Стоит ли купить Nintendo 3DS? Блять, как вы заебали. Вертолет, стоит ли брать Sony Kiwi 14M1K? Ты ведаешь, про что это? Да, Sony PVM. Ну, калі ён жывы і за нормальные грошы, то, конечно. Это професійны кинескопный монитор. Я не ведаю, які ў мяне тэрмас, на ім не напісана дакладная мадэль, это фірма МЯ. Тэкс. Пишуць, была спасылка на Twitch, не было ніякай спасылкі на Twitch, я кідаў у Мартіне. Конечно, тебе стало зусім дрэнна чуваць. Ты микрофон просто со стола прибрал, ці что? Не, я, магчыма, просто подстаміўся пиздеть. Тут просто пытали наконт того, что я кидал спасылку на Twitch. Я не кидал ніякай спасылки на Twitch. Спасылка была з самага пачатку на YouTube. Таму гэта ваш уласны затуп. Йоу.
Вось я хацеў адну яшчэ тэму кінуць. Мы абмяркоўвалі там пошлую молі, Maybe Baby, і ў прынцыпе І Дору Дуру контент. можна яшчэ было Ну, памяркаваць. Дора Дура яна не вельмі пасуе да патэрну, які я хацеў накінуць трошкі так, што фактычна досыць вялікая частка расійскамоўнага інтэрнэту гэта менавіта што беларусы і украінцы, якія проста вырашылі піліць контент на шырэйшую аўдыторыю, чым калі б яны рабілі гэта на сваіх нацыянальных мовах, і часта рабілі гэта лепей за саміх расейцаў. Так. Ничего себе, стрим на белорусском, аж на украинский перейду в знак поваги. Хорошого стріму, нічого не розумію, але буду слухать на фоні. Так, нахуя он опять пришел Кубер Маргинал? Да, тебе даволі лёгка зблытыцца старым убер-маргіналам. Мяне з кім Можаш, толькі- ведаеш, які ёсць шоу двайнікоў Леніна ці Сталіна, якія там выступаюць на розных вяселлях, карпаратывах, вось ты, ў прынцыпе, можаш яшчэ папрактыкавацца і адкрыць сваё шоу убер-маргінала. Так, хаця мяне з кім толькі не параўноўвалі. Рэгулярна залетаюць паведамленні аб тым, што я выглядаю як гілтыкус, што я беларускі Владзімір Аліпаў, таму што я пра нейрабіялогію распавядаю. Карацей, людзі бачаць ва мне тое, што яны прывыклі бачыць, дэманструюць хутчэй уласныя гарызонты, чым маё намаганне ці такое, ведаеш, інтуітыўнае капіяванне маргінала. Мне здаецца, што мой контент ўсё ж такі адрозніваецца. Так, тут, дарэчы, донат прыйшоў ад карыстальніка. Важнае пытанне. $1. Дзякуй, ты неверагодны. І ён піша, якія белгурты любяць паслухаць верт. Якія белгурты любяць паслухаць верт? То бок пра музычныя гурты. Не, зразумеў, просто ў цябе гук зусім сапсаваўся, і таму часам просто на паўслове ён вырубаецца шумадавам, таму я не пачуў. Якія белгурты? Пішыце базу, зараз будзе база. Так. Ну, спанка, БН без назовы і дай дарогу, канешне ж. Ну, я ж заўсёды был больш па метолу, таму больш за ўсё метольных слухаю. Godstower, канешне ж. Nightside Glance, ось зоркі сейшанаў нулявых у Мінску. Exist M, усё яшчэ, дарэчы, выступаюць, і калі вы ў Беларусі жывеце, яны нават недавно аднавілі канцэртную дзейнасць, таму можете схадзіць на канцэрт. Расту слухаў, нават хаця гэта не зусім маё, вось, але ў прынцыпе нармаз. Так, кого назваў, кого не назваў? Медея, мой самы улюблёны мелодик дэс беларускі, просто ахуенны, у іх адзін альбом, усім раю, просто супер пиздата. Так, ось што забыўся назваць. Ну, калісьці слухаў Vicious Crusade, але, канешне, зараз ужо Vicious Crusade слухаць не раю. Пасля муваў іх фронтмена. Здаецца, нікога не забыўся. Ну да, здаецца, нікога не забыўся. Так, спадзяюся, усе паспелі запісаць. Домашняе заданне, так бы мовіць, на наступны раз усім паслухаць. Так, про Netflix яшчэ пішуць, што на Netflix есть WWE, а на Amazon Prime и HBO Max есть AEW. Я не ведаю, пра што гэта, шчыра кажучы. Это рэслінг. Окей. Так, пишут, Netflix шикарное джерело документалок и байопіків, плюс реслінг WWE, плюс інколи непогане аніме, більш ніж достатньо.
Так, ну мне тут няма чаго сказаць на гэтае паведамленне. Я апошнім часам увогуле не карыстаюся стрымінгавымі пляцоўкамі, я гляджу ўсё на ўсім вядомым сайце, хаця пірацтва я асуджаю. Вось. Так. Я асуджаю не піратства. Сучасны контент такая хуйня, што не спідзіць гэту хуйню, это грэшна. Яшчэ больш грэшна за гэта заплаціць. Часамі так. Мяне больш за ўсё бесіць, што немагчыма падпісацца на нешта канкрэтнае, заплаціць грошай і атрымаць контент на тым жа ўзроўні якасці, калі б ты яго спіраціў. То бок здавалася, вось табе заплацілі грошы, у цябе ёсць матывацыя прыбраць багі, зрабіць найвялікшую колькасць агучак гэтых галасавых сцежак, каб было ў фільме, каб можна было абіраць, таму што, ну за гэта грошы былі заплочаныя. Але па сутнасці, вось калі ты купляеш той же Fallout стары, ну ты купляеш у стыме якім-небудзь проста кал, просто хуйню, якая нават не запусціцца на тваім кампе, таму што распрацоўшчыкі Bethesda хутчэй за ўсё гэтым зараз займаецца, не патрудзіліся дадаць туды high resolution пак які-небудзь ці фікс багаў, сумясцімасць з сучаснымі аперацыйнымі сістэмамі. Гэта просто пиздец. То бок у такіх умовах не піраціць, гэта просто абіраць горшай якасці прадукт, на жаль. Да, ёсць такое. Ну, это Bethesda, як бы там можна падзякаваць, што ў іх у прынцыпе хоць штосьці хоць неяк працуе. Вось, а астатнія зробяць фанаты, як заўсёды. Так, ну, на жаль, донатам столькі не плоцяць. Я до таго. Так. Правое ВСЖ. Так. Ліві заебали всіх, то тепер чарга правых. Ну, ёсць такое трошки. Хаця не тое, каб гэта былі нейкія моцна правыя. Так. Нейроканали про фемінізм та МД – це тупо база. Найлегші перегляди у своєму житті, буквально конвейер контенту. Ну, ось хтось на гэтым і зарабляе нават у чаці, походу. Так, пишуть УКЖ, у якой країні живем. Ну, до речі. Так само переклад. Треба користатися. Так. Ось питання. В Гвинтокрил вмів, хоча за все, Гвинтокрил вмів говорити по-білоруську з самого початку, чи він вивчив вже в дорослому віці? З самого початку. Це перша мова, яку вивчу. Російську вивчу тільки коли у садочок дитячий пішов. Так, я, на жаль, не могу таким похвастаться, хотя я рос у значной ступени. Я такі, так бы мовіць, грамадзянін, не грамадзянін, мешчанін у першым пакаленні, таму што мае бацькі яшчэ паходзілі з вёскі беларускай, і адпаведна я шмат часу правёў сярод бабуляў і дзядуляў, і хутчэй за ўсё я нават не ведаючы таго першай мовай сваёй успрымаў менавіта што такую трасянку у той ці іншай ступені зрасіфікаваную беларускую мову. Там вось гэтая мулька... Прэзідэнцкі язык элітарны. Ну так, ну магчыма нават у значна большай ступені, хутчэй за ўсё у значна большай ступені, чым прэзідэнцкая мова, так мы гэта назовем. Там вельмі шмат словаў усялякіх памятаю, што моя бабуля замест угол казала там катух, лесапед, ну, карацей, увесь гэты набор усялякіх дыялектызмаў, фактычна, якія з'яўляюцца часткай беларускай менавіта мовы. Таму я вельмі не падтрымліваю гэтую мульку аб тым, што большасць беларусаў маюць native
language менавіта што расейскую, таму што гэта часта просто не так. Просто людзі потым пайшлі ў школу, пайшлі ва універсітэты, і паколькі там няма беларускай мовы, ім прыйшлося дастасавацца. Так, яшчэ данат прыйшоў. Дарэчы, як у цябе з часам, таму што я гляджу ўжо. Ну я ўжо хуценька пабягу, таму апошняе пытанне, калі ёсць, задавайце, я пайду. Окей, тады апошняе пытанне акурат тут да сябе з данатам. Пішуць, вось ананім заданаціў 85 расійскіх рублёў. Дзякуй табе вялікі, ты неверагодны. І піша пытанне, як... Ну, карацей, яно такое палітычнае, калі не захочаш, можаш не адказваць. Як верталёт ставіцца да свайго клону, добраахвотніку Гені з БДК? Я, здаецца, бачу, мне, по-моему, прысылалі карцінкі на гэты конт, але я, на жаль, асабліва лорам не валодаю. Угу. Але, думаю, дрэнную установу так не назавуць. У прынцыпе, гэта мае сэнс. Вось, але падабенства я сам, я калі рабіў, карацей, прэв'юшку, я лавіў флэшбэкі пэўныя. Так, ну гэта, ведаеце, гэта наша беларуская, наш беларускі фенатып. Мы ўсе такія... Усе беларусы, калі адпусцяць вусы, будуць, у прынцыпе, братамі, блізнякамі. Так, вось, ведаеце, Лапенко быў такі, ці ёсць артыст, расійскі, які здымаў свае серыялы з дапамогай братоў, там што яны ўсе аднолькава выглядаюць. Вось мы маглі б нейкі такі міні-серыял замуціць таксама. Што ж, дзякуй табе вялікі за тое, што прыйшоў. Мне вельмі спадабаўся стрым, вельмі было цікава. 2 гадзіны праляцелі значна хутчэй, чым я думаў. Вось. Думаю, што гледачам таксама спадабалася, пра гэта сведчыць і данаты, і паведамленні ў чаце. Вось. Калі табе будзе цікава, можам запрасіць яшчэ у будучыні. Гэта не праблема. Вось. Мабыць, у цябе ёсць якія-небудзь развітальныя словы для аўдыторыі? Зрабі, калі ласка, нармальны гук нарэшце ў сябе. Вось, это вельмі важна. Просто вельмі цяжка чуць пастаянна, як у цябе гейт спрацоўвае і атрубае і адключае, уключае шум. А так што, дзякую, што запрасілі спадары і спадарэсы. Вось, не ведаў, што ў нас, аказваецца, ёсць свой асабісты ніжні палітычны інтэрнэт беларускамоўны. Вось, прыемна бачыць, што і такое ў нас ёсць. Вось, таму поспехаў. Дзякуй. Вам усім. Дзякуй. Больш данатаў, больш аўдыторыі. Вось, каб ніхто не сайшоў з ума, не з'ехаў, не звар'яцеў, не з'ехаў з глузду, як бывае даволі часта ў ніжнім і не толькі інтэрнэце. Вось, паверце мне, я бачыў усякае за 10 гадоў. Удачы, поспехаў. І калі ласка, пачыні мікрафон, бля, це просто немагчыма. Окей, добра. Табе мэтавы донат прыслалі на пантограф, вось, каб купіў пантограф, так, і паставіў 10 евро, мікрафон на яго. Ён дакладна столькі і каштуе. Ён каштуе нават менш. Цудоўна. Дзякуй яшчэ раз, што прыйшоў. Прыемнага вечару і да пабачэння. Шчасліва. Усім дабранач. Давай. Текс. Обосрали мой микрофон, я адчуваю сябе ватаадмінам. Давайте я мікро адстаўлю далей. Я не ведаю, ці быў нейкі бас-буст тут на стрыме, таму што я не чэкаў гук. Я не мог гэта рабіць прямо падчас трансляцыі, было незручна. Але спадзяюся, што ўсім усё спадабалася. Так, донатаў больш не бачу пакуль.
У нас, у прынцыпе, з вами ёсць яшчэ гадзінка. Мы можам паглядзець замоўленыя відэа. Альбо я магу пачытаць чат. Так, донатаў няма. Бля, дарэчы, я не праверыў трыб'ют, мабыць, на трыб'ют нешта прыйшло. Хаця, здаецца, не павінна, таму што мне б тады прыйшло апавяшчэнне. Усё ж такі, дарэчы, усім, хто яшчэ на стрыме, хто яшчэ не ліўнуў, раю падпісвацца на канал на Твічы. Тут на Ютубе, у Тэлеграме можаце далучыцца да нашага Дыскорду. Там весела. Ніжні інтэрнэт і інтэлектуальны контент. Усё як вы любіце. Спасылкі ўсе, вядома, у апісанні трансляцыі. Так, запись будет, запись павінна быць. Я просто не ведаю яшчэ, як мне гэта зрабіць. Звычайна я гасцёў запрашаў на Twitch, а потым з Твічу гэта ішло на хайлайт на Ютубе і на Patreon. З Ютубам не ведаю, пакінуць адкрытай запіс ці схаваць, а потым выпусціць хайлайт. Паглядзім. Ну, некалькі дзён дакладна гэта яшчэ паляжыць у адкрытым доступе. Магу так сказаць. То бок, калі будзеце глядзець стрым у запісе, раю гэта рабіць як мага хутчэй. Дарэчы, давайте перайменуем нашу трансляцыю. Таму што ужо без верталёта сядзім. Так, павінна было змяніцца. Карацей, усіх новенькіх заклікаю далучацца. У нас ёсць некалькі фарматаў на нашым канале, то бок акрамя таго, што я сяджу і пізжу з аўдыторыяй пра палітыку, пра навуку, пра актуальныя нейкія падзеі, пра ўсё тое, што мне прапануецца ў чаце, на што я маю нейкае падабенства ўласнага меркавання, яшчэ пакуль што не згенераванага нейрасеткамі. І глядзім відэа замоўленыя з донатамі. Гэта ўсё, дарэчы, спасылкі. Вось тая ж спасылка на відэа замоўленыя. Яе можна знайсці ў Дыскордзе. Можна яе знайсці... Што мне пиздели про тое, што я на Twitch кінуў спасылку, ніхуя я не кідаў на Twitch. Вы ебанутыя. Карацей, можна у Дыскордзе знайсці на серваку канал з замовамі. Там ёсць замацаванае паведамленне адно. Я яго зараз у чат закіну яшчэ. Там у нас замоўленыя відэа, іх не шмат, таму прабіцца можна вельмі проста. Цэны дэмакратычныя. Такс. Дарэчы, зараз на экран яшчэ выведу цэннік. Акрамя таго, ёсць пастаянныя рубрыкі. Першая гэта Мазгінез. Я распавядаю пра нейрабіялогію. Я студэнт Ягелонскага універсітэту. Фактычна ў гэтым годзе скончваю бакалаўрыят свой. Потым пайду ў магістратуру. Ну і карацей, рэгулярна распавядаю аб тым, пра што я даведваюся альбо на лекцыях, альбо у сутарэннях з навуковымі працаўнікамі, альбо проста ў свой вольны час. Таму што ў мяне сіта працуе лепей, чым у звычайнага абывалы, бо я на гэта вучуся. Акрамя таго, ёсць гульнявыя стрымы, мы іх спрабуем зараз ладзіць больш-менш рэгулярна з беларусіянай і іншымі чальцамі нашай канфы. Ёсць нядаўняя рубрыка таксама «Сіне Маргінез», дзе мы абмяркоўваем фільмы. Я ўжо ўзгадваў пра гэтую рубрыку на сённяшнім стрыме.
Яшчэ нешта. Ну і інтэрв'ю, вядома. Я на інтэрв'ю запрашаю звычайна раз на месяц цікавых людзей. У прынцыпе, раю азнаёміцца са змесцівам плейлістоў на маім канале. Там усё ёсць. Інтэрв'ю, у тым ліку з Генай Батуліным з БДК маецца на канале. Так, дарэчы, паведамленняў у чаце шмат, я не ведаю, ці мае сэнс у прынцыпе на ўсе іх адказваць. Вы, калі ў вас ёсць нейкія канкрэтныя яшчэ пытанні, вы можете іх напісаць з прыпіскай сабака Маргінез, каб я іх пабачыў. Таму што я бачу вельмі шмат паведамленняў, частка з іх была да госця таксама. Ось пишуть, що взагалі вважаю, що білоруська молочка хвалена – це ватний псайоб. Ну хіба що з гуха, з глибокого смачна, але не за рахунок молока, а за рахунок хімози. Ведаеш, я сказаў бы, што беларуская молочка, яна ў першую чаргу вядомая сваёй разнастайнасцю. То бок з гухі беларускай проста шмат рознай. Ёсць глыбоцкая з гуха, ёсць рагачоўская згушчонка. Ёсць вельмі шмат розных ітэрацый у той і другой. Усялякія згукі з какавай, там, з хуявай, з гаўнявай, вароная згуха, да хуя. У той час, калі польская згушчонка адна ці там дзве, ну прынамсі ў банках адну я бачыў, такая чырвоная, я на сваіх стрымах паказваў вось на летніх канікулах, калі купляў. Украінскую бачыў толькі адну ва ўкраінскай краме, але, блядь, хутчэй за ўсё гэтая згуха была нямецкая, я так зразумеў. Я ва ўкраінскія крамы хаджу толькі для таго, каб купіць там сала, бо палякі не вельмі вялікія едакі сала, яны проста... У іх іншая традыцыя абыходжання з тлушчам свінні. Яны робяць так званы смалец. А мы, беларусы, украінцы, прывыклі саліць цэлыя шматы сала і потым гэта наразаць і есці. Так. Передай Верту, пожалуйста, благодарность за поддержку Палестины. Нешта я сумняюся, что такая падзяка была б актуальная. Гэта нейкі рофл, хутчэй за ўсё. Так. Щось PayPal не паша у стрімлапсі без пояснення прычын. Хуй ведае. Ну, ты бачыў, данаты праходзілі, у прынцыпе, таму хутчэй за ўсё праблема менавіта ў цябе. Так, мексиканская оса ў мікрафоне. Птушкін. Чырвоная цвіль, таксама беларусы. А яны, па-мойму, нейкія украінцы, то бок яны кубанцы, наколькі я памятаю. Яны гэкаюць рэгулярна, у іх нават ёсць песні па-украінску, ну, такім суржыкам. Таму тэма украінскасці ў треках «Красной плесени», я думаю, таксама была раскрытая. Собрались как-то Симонов и маргиналы, как начали пиздеть на белорусском. Так, это мы. Так, про белорусскую уже отказывали. Нюрнберг, ну про музыку уже не актуально, гость сышоў. Хотя Нюрнберг, я напрыклад, я катырую Нюрнберг, шчыра кажучы, нягледзячы на тое, што гэта музыка для 16-гадовых дзяўчынак, яна мне падабаецца па нейкай прычыне. Магчыма, гэта таму, што я інфантыл. Тэкс. Так, щиро дякую за унікальну можливість насолодитись глибокою розмовою про смерть індустрії всього білоруського мовою.
Можете якось розкрити тему вирішальної ролі Android 16 у перемозі над iOS? Пра тэхналогіі гэта не да мяне, я тэхнафоб. Неочікувано Мінськ, наче як переважно російськомовне місто, але я так розумію, що родина білоруськомовна. Так, це все до вертольота. Про голосування вже не актуально. Моє покоління, хоч і з російськомовних регіонів, вивчили українську всі у школі і вільно її володіли. На п'янках нерідко по приколи переходили на неї. Мабуть, ти не ў курсе, але у Беларусі не існуе вышэйшай адукацыі па-беларуску. Па-першае, па-другое, большасць школаў расійскамоўная, беларуская мова і беларуская літаратура – гэта адзіныя прадметы, якія выкладаюцца па-беларуску ў звычайных беларускіх школах. І то, гэта не тое, каб нейкі стандарт. Я ўпэўнены, што ёсць школы, у якіх гэтыя прадметы выкладаюцца па-расейску альбо на нейкі трасянц, таму што самі выкладчыкі зачастую ніякай беларускай мовы не ведаюць. Ну, тыпу, паглядзіце проста, хто ідзе вучыцца на настаўніка ў Беларусі. Камон, гэта лузары і людзі, якім проста не хапіла балаў, каб паступіць на нармальныя спецыяльнасці. Гэта людзі, якія занятыя ў сваім жыцці тым, звычайна гэта жанчына, тым, што яны шукаюць сабе проста мужика, які будзе замест іх зарабляць грошы, таму што самі яны не ўмеюць. Так, лесапед на Віцебшчыне часцей чуў ровар. Не, у нас быў лесапед. Ровар я пачуў упершыню толькі калі ўжо пачаў вывучаць літаратурную беларускую мову. І то не адразу. Я памятаю, я пачуў песню РСП пра ровар. І вось тады я дакладна даведаўся, што гэтае слово значыць. То бок я у тым ліку для новай часткі аўдыторыі, якая прыйшла, я не ведаю, наколькі вас там шмат, паясню, што я такі ньюфах у беларускамоўнасці, я па-беларуску размаўляю года этак з 22-го. Прынамсі свядома, як я ўжо ўзгадваў сёння на стрыме, цалкам верагодна, што маёй першай мовай была тая самая трасянка, якую я разглядаю проста як варыянт беларускай. Тэкс. На заходзе Украіны тэж велосіпед роваром называюць. Так, дзякую за стрым. Так, усім дзякую, хто пісаў у чаце, хто дасылаў данаты. Гэта вельмі матывуе для трансляцыі, у прынцыпе, для стварэння контенту. Шчыры дзякуй. Вы невероятно... Ой, блядь, что, блядь! Вось толькі трэба было госцю сысці, як я пераўтварыў стрым у нейкае Nazi Party. N-O-T-S-E-E. Так бы мовіць, хто глядзеў фільм «Бівень» альбо па-ангельску «Туск», мяне зразумее. Так, укусив за руку. Так, а хто каго там укусіў-то за руку, я не заўважыў. Это про микрофон усё? Неважно. Микрофон, блядь. Вы потерпите, я упэўнены. Так, микрофон за 100 рублёў у руцэ. Ну, гэта, дарэчы, микрофон. Ён сапраўды каштуе $40. І ён просто стаіць на маім стале, і ён сканструяваны так, каб стаяць на стале. У яго ёсць ножкі, якія упіраюцца ў стол. Ну, як бы мне гэтага хапала да таго моманту, пакуль не прыйшоў верталёт і не прыстыдзіў мяне. Так... Не в микрофоне дело, в Дискорде отключи авточувствительность. Мне здаецца, повыключаў усё, што тычыцца ў Дискорде.
всялякага роду мадыфікатараў, тыпу прыглушальнікаў шуму, але ўсё роўна, блядь, Discord чамусьці вырашыў мой голас апрацоўваць. Discord просто неверагодная, не інтуіцыйная такая прылада. Там у адным месцы выключыш якое-небудзь падаўленне шуму, а ў іншым месцы не выключыш, таму што гэта чамусьці іншая налада ў рамках самога Дыскорду, якую, каб знайсці, трэба ў іншую укладку проста зайсці. Ну гэта крынж. О, дарэчы, бачу, верталёт у чаце піша: а ты пайшоў вучыцца на нейрабіёлага ў гонар таго пранка над Ларыным з нейрабіёлагам і ККН? Не, насамрэч, я памятаю, пра што ты кажаш, але у гады пранку над Ларыным з нейрабіёлагам, гэта быў год 15, здаецца, я яшчэ не быў ва ўсім гэтым вырушняку, то бок я прыйшоў неяк пазней. Я пазней прыйшоў, не памятаю наколькі пазней, але пазней. І для мяне гэта не была актуалачка. Я, ў прынцыпе, гэта досыць забаўна, але з Ларыным насамрэч звязаная моя зацікаўленасць неўрабіялогіяй, таму што калісьці Ларын параіў прачытаць такую кніжку. Яна называецца «Making up the mind». Па-расейску яе пераклалі як «Мозг і душа», што абсалютна ніякім чынам не адпавядае назве ў арыгінале, але кніжка-то адносна добрая. Я яе прачытаў, гэта кніжка аўтарства Крыстафера Фрыта, такога спецыяліста ў неўрапсіхалогіі, у шызафрэніі. І там такая база неўрабіялагічная была, то бок да гэтага моманту я збіраўся паступаць, у нас былі профільныя клясы ў школе, я збіраўся пайсці ў хімбія, таму што я хацеў быць лекарам. Але потым, калі я прачытаў гэтую кніжку, я зразумеў, што мне навука цікавей. І як паказала практыка, як паказаў досвед, мой выбор быў абсалютна адэкватным, таму што быць лекарам у Беларусі гэта фактычна быць прыгонным селянінам. Бо ты заўсёды жывеш і працуеш з рызыкай таго, што цябе проста на ланцуг прывяжуць да якога-небудзь слупу, і ты не зможаш проста выехаць з-за мяжу нават на вакацыі. Што ты будзеш вымушаны ісці на адпрацоўку на 20 год проста таму, што спецыялістаў не хапае ў краіне. Ну і не ведаю, неяк моя інтуіцыя, мабыць, мяне ўратавала ад таго, каб пайсці вучыцца на лекара, і я вырашыў быць біёлягам. Ну а пазней, калі я ў Польшчу ўжо пераехаў, я перапаступіў менавіта на неўрабіёляга. У Беларусі я на біяхіміка вучыўся ў БДУ. Вось. Текст. Текст. На чым я скончыў? На стрыме нармалёва. Бонус фігової гарнітури у мене в телефоні ви з вертом звучали плюс-мінус однаково. Так гэта заебись. Нахуй мець нейкую высокаякасную апаратуру, калі праз яе з'яўляюцца багі. Незразумела. Тады прыходзіцца одну апаратуру выкарыстоўваць для праслухоўвання музыкі, іншую для стасавання з людзьмі. Не ведаю, хаця магчыма, калі вы ствараеце нейкая масонская ложа альбо сваю габрэйскую суполку, то можаце зрабіць гэта крытэрыем проста чалецтва ў вашай арганізацыі, што вы можаце размаўляць паміж сабой вось толькі тады, калі ў вас ёсць адпаведныя навушнікі. А звычайнае быдла з быдла-навушнікамі за 2 злотых не будзе здольная нават пачуць вашай размовы. Альбо наадварот. З дзяцінства размаўляў так на стрыме ты норм гучыш, гэта мне Дыскорд выдаваў
Ear Rape. Так, я на стрімі гучу нормально. Прынамсі, мне так здаецца. То бок я, канешне, не гучу як вертасексуал, але я гучу як маргінез. То бок, мне здаецца, так павінен гучаць маргінез сам па сабе. Ўсё ж такі, павінны тэхнічныя налады адпавядаць назве каналу, ягонаму фармату. Таму што, просто трэба з дыскордам паебацца трошкі. Таму што, сапраўды, ты не першы быў, хто мне на гэта паказваў. Мы калі ў Майнкрафт забегалі з беларусіянай і нашым хлопчыкам, там таксама былі такія праблемы, што ў мяне ніхуя не чулі. Я там анекдот распавядаю пра еблю аўцы, і на моманце панчлайну гук абрубаецца ў маіх суразмоўцаў, і прыходзіцца панчлайн паўтараць. Просто ахуець. Таму, так, дыскорд. Але, на жаль, альтэрнатывы дыскорду, які-небудзь Telegram, працуюць нашмат горш, і нашмат горшую карцінку у тым ліку выдаюць. То бок, нягледзячы на тое, што дыскорд не інтуіцыйны, ён прынамсі працуе, ён прынамсі мае такое добрае злучэнне стабільнае, ён не вылятае перыядычна, і я ўсе свае інтэрв'ю раблю менавіта праз яго збольшага. Пантограф таксама трэба купіць, будзе менш рэха. Магчыма. Так, коли Шаба в гостях? Я не хочу запрашаць Шабу, шчыра кажучы. Так, з дзяцінства размаўляў па-беларуску, але бухаў з чалам 2 душы. Да ладно. Будуць анекдоты про совок. Ну, калі мне будуць данаціць з анекдотамі пра савок, то яны будуць. Але, звычайна, я такім на стрымах не займаюся. Дзе паесці з гаўнявай? На лапацібе? Не ведаю, паспрабуй лабубу. Андай сала. А в тебе Google Pay в Streamlabs нема через фігову картку? Я не разумею пытання. Google Pay няма. Мне донаты ўсе праз Streamlabs, яны выводзяцца на гэты. Хаця стоп. Не, Google Pay там, магчыма, сапраўды няма. Я просто не дадаў яго. Магчыма, у гэтым праблема сапраўды. Таму што ў мяне падлучаны PayPal да Streamlabs. Чырвона плесень з Крыму, якщо не помиляюсь. По-моему, яны з Кубані ўсё ж таки. Я маю на ўвазе не з Кубані, у сэнсе у польскай мове з Кубаны, а што яны з Кубані. Кубаноіды, як ватаадмін. Ведаеце, кубаноіды, яны вось лабаюць на гітарах, зробленых з лапаты. А я лабаю на мікрафоне, блядь, зробленым з гаўна ватаадміна і з маркоўкі Ігора Лінка. Нема Пэя. Што вы пиздзіце? Ну, Google Pay, мабыць, і няма, ёсць PayPal. Паспрабуйце турнікет, я не ведаю. Альбо трыб'ют. Карацей, я паспрабую на наступны стрым гэта наладзіць, просто я зараз не буду ўжо гэтым займацца. Тут на маіх стрымах дзейнічае, ведаеце, прэцэдэнтная сістэма рэформаў, то бок пакуль ніхто не скардзіцца, я ніхуя не раблю. А калі хтосьці скардзіцца, я спачатку доўга абяцаю, што выпраўлю сітуацыю, потым яшчэ трошкі абяцаю, потым яшчэ трэба паігнараваць праблему, і потым я ўсё ж такі бяруся за яе і яе вырашаю. Блять. Так, задавайте свае пытанні ў чаце, прапануйце тэмы для абмеркавання. У нас ёсць яшчэ паўгадзінкі. Можам з вами паглядзець відосікі.
У нас был один видосик. Так. Видосик. Только я чамусьці не записал тайм-код. Але мы скончили недзе тут. Так, это у нас было видео с каналу Народный репортер. Называется «Хто і навошта зліў спецслужбам Беларусі Васіля Верамейчыка». Давайте. Гэта у нас першая чарга зараз. То бок, калі хочаце перабіць, донатьте по другой, скіп каштуе у 2 разы больш. На гэтым відосе там зараз 3,5 еўра. Ну, адпаведна, скіп гэта 7. Вось. Але відос, хутчэй за ўсё, будзе цікавы насамрэч, таму што народны рэпартёр гэта вірус здаровага чалавека. Я маю на ўвазе не вірус імунадэфіцыту чалавека, вірус як блогер. Ёсць такі блогер, які спецыялізуецца на крытыцы Святланы Ціхановскай. Вось. Але у значнай ступені з'яўляецца просто такім сметнікам, зборнікам трэшу з усяго беларускага палітыкуму. А народны рэпартёр, у прынцыпе, мне падабаецца ягоны контент. Магчыма, я паспрабую з ім скантачыцца і штосьці разам таксама зрабіць. Я быў бы не супраць, прынамсі. Вось. А відос, так, я ўжо сказаў, як ён называецца. Зараз я вам яго выведу. Стрымы менші стали. Ну, по 3 гадзіны, так. Я просто не выводжу. Для новеньких, зноў ж таки, паясню, што раней я стрыміў 2 разы на тыдзень по 6 гадзінаў, і улічваючы, што ў мяне актыўная фаза вучобы пачалася, а актыў на стрымах трошки падспад, як это сказаць-то, блядь? Подспад, правильно ці не? Подспадал, абнізіўся, карацей, онлайн. Абнізіўся онлайн трошки. І я вырашыў, што буду стрыміць по 3 гадзіны. Але ўсё яшчэ 2 разы, то бок чацвер і субота. Чацвер-субота 20:00 по Менску, 18:00 по Варшаве, по Киеву гэта по-моему, так же, як і по Беларусі, так же, як по Менску, то бок 20:00. Ну і 3 гадзінкі мы сядзім, пиздзім і глядзім відосікі. Калі гэта не рубрика, калі я запрашаю кагосьці ці лекцыю чытаю. Ты про віруса хуйню не кажы, он наш. Ну так, як і Дорошенко. Такі серпентарыум беларускі. Так, дзе гэты відос? О! Так. Давайте. Відос замовлений до кінця. І це буде кінець, але мы сёння не паспеем яго даглядзець, даглядзім у наступны раз. Зараз яшчэ паўгадзінкі пасядзім. Пагнали? ТДР, ТПР, ТДР, и потом мы узнаем с тягом часу, что эту паперку подписал Прохоров Денис. Вот. И я памятаю, когда мы телефоновали уже в 23-м году в этот комитет, и мне тогда отказали, что разберитесь в ней сами, потому что вот пришла папера, подписанная вашим командиром белорусом. Я такой думаю, каким белорусом, кто там, вот, что там. И вот они называют мне Прохорова Дениса. И я такой, так это же Кит. Ну, я памятаю, этот украинец таки со смешкой каже, слухайте, белорусы, вы ж неяк там разберитесь, а вы там друг на друга плявузгаете, и потом нам тут... Ось. Мне допомагали в этой справе, чтобы не было никаких там нюансов, такая спадарня Лена Жаркевич. На той час она волонтерила, я ее попросил допомоги, потому что треба было, как вмешалась СБУ, Служба безпеки Украины,
Вось, якія потым з цягам часу правялі паліграф з пацуком, што ў пацуку няма ніякіх пытанняў. Ну і естественно паўплывалі на тое, чтобы неяк вырашыць пытанне заезда пацука. Пацук гэта калі што верамейчык, хто не знаёмы з гэтым кейсам, быў вайсковы такі ва ўкраіне, беларускі добраахвотнік, якога праз канфлікт унутраны у беларускіх структурах, ну у прыватнасці ў палку Каліноўскага, яму карацей забаранілі, наколькі я ведаю, уезд ва ўкраіну. У прынцыпе яго, можна сказаць, дэпартавалі, прычым яго адмовіліся прымаць ва ўсіх краінах, куды ён спрабаваў выехаць, то бок яго не прынялі у Грузіі, яго не прынялі ў Польшчы, не прынялі ў Літуве, у Латвіі, і ў рэшце рэшт ён апынуўся проста ў руках беларускіх КДБшнікаў. Вось, гэтаму, уласна кажучы, прысвечана відэа інтэрв'ю з Урбановичем. Дай бог, скоро приеду. Обещают 1,5 месяца примерно займет решение вопроса у СБУ. То, что я говорил, то, что я полиграф прошел, СБУ само организовывало в Грузии. Смогу въехать, посмотрим. Но то, что происходит, конечно, это ужасно. Это просто ужасно. Вот. И получается, уже и Волод внутри разваливается. Вот. А идея про БДК, в принципе, совершенно нормальная. Почему нет? Там ребята делом заняты. Как бы Гена ко мне плохо не относился, но я отношусь с уважением. Ну што пайшло? Ну, дарэчы, з інтэрв'ю на гэтым жа канале ад самога Батуліна я б не зрабіў такую выснову, што Гена неяк моцна адмоўна ставіцца да верамейчыка. Дальше. Мікола з Ванішам вырашылі немножко сітуацыю змяніць, і яны пачалі спрабаваць ее так вырашыць, чтобы у пацука з'явіліся праблемы ў Літве. Дарэчы, я забыў згадаць, наколькі я памятаю менавіта, што ў Літуву і ў іншыя краіны еўразвязу верамейчыка не ўпусцілі праз тое, што ён калісьці тэрміновую службу ў Беларусі. Не ведаю, адсядзеў фактычна, так гэта можна назваць. Прынамсі, такая была фармальная прычына, наколькі я памятаю, магчыма, зараз мяне у відэа паправіць. Как было сказано, типа, Микола, мы зробим там, чтобы он в Шенген и вообще никуда не заехал, этот пацук. Да, будем разбираться. Ну, вот, как бы, я не могу сказать, как они с этим разбирались. Вот, но в Украине с допомогой, будем так сказать, коррупции, с допомогой своих сувязей, потому что, прошу зауважить, гэтыя люди давно находятся в Украине, у них добрые сувязи, вот, и ресурсы, хочу напомнить, потому что Микола Демиденко является таким, ну, по сутности он миллионер, но миллиона не мае, и он может вырашать пытания. С пацуком, я прошу зауважить, не один пацук трапіў спіс, а трапіла 9 чалавек. Частка з них людзі вядомыя, хтосьці займаўся палітыкай, хтосьці быў там у розных і белых легіёнах, таму як бы хлопцы надзейныя, і самае галоўнае, яны ў свой час прайшлі нейкі там, хоць невялічкі, но баявы шлях. Чаму они все трапілі ў спіс? Таму што гэтыя людзі малі ўплыў. На той час батальён Волод, будем так казаць, обдумывал, як нам отделиться. Мы не хотели уже далее рухаться с полком Калиновского. Вот. И для Кабанчука, для Миколы Иваниша было кровь с носа, чтобы не заехал пацук и все это хлопцы. Потому что если бы они все заехали в Украину, и пацук уже был у нас, все, там пытание закрыто, худшей за все бы батальон Волод отделился бы вот, от полка Калиновского и існаваў неяк там, ну, сваім жыццём бы і рухаўся далей. Спадар Пацук звязваўся з камандаваннем нашай вайсковай часціны, абмяркоўваў з камандзірам часціны, як это вырашыць пытанне. На жаль, я таксама, будем так казаць, размаўляў, но не з камандзірам, а з замкамандзірам, ось, яго намеснікам. На жаль, пытанне там не вырашылася. Я ведаю чаму, но как бы не могу сказать, бо там таксама замешаныя людзі, это офіцеры. Трэба сабе кока-колы наліць, пачакаць хвілінку.
Текс. Не могу их назвать. И эти офицеры вельми добрые сябры Кабанчука. Офіцери Ну, ось. української армії, так? Да. Вот. И, естественно, они его не запустили. Потом в один, 10, коли не помиляюсь, уже конец весны, была такая ситуация, коли им сказали, что Пацука магчыма запустить только после того, коли он пройдзе полиграф, ну, он уже прошел полиграф, служба бяспеки Украины была не супраць того, чтобы Пацук заехал в Украину, но с одной умовой, с этим повинен был разбираться я, повинен был прийти представник ці з ГУРа, ці з легіёна, ну, чалавек, які павінен сказаць, да, ён заязджае сюды, ён заключае контракт, ідзе служыць з намі. На жаль, ніхто не захацеў прыйсці і пацвердзіць гэта. Вось. Не ведаю, з якой нагоды, можа там хтосьці паразмаўляў ці як, но ў выніку ніякай сустрэчы не адбылася, і ў выніку Пацука ніхто не пусціў ва Ўкраіну. Я размаўляў з камандаваннем, размаўляў непасрэдна даже з палкоўнікам, якога выносіў Пацук у свой час, будем так сказать, яму там нагода рвала. Но вырашыць пытанне чамусьці яны не змаглі. То бишь из них ніхто не прыйшоў. Я не атрымаў адказу чаму. Вы ж павінны разумець, што у Ваніша, у Міколы, у Кабанчука вельмі добрыя сувязі. Не толькі там па СБУ, а яшчэ ж і менавіта в легіёне. І хутчэй за ўсё просто у сувязі з тым, што карупцыя, якая адбывалась в ПКК, она ж не только связана з беларусамі, она ж звязана яшчэ з радам украінскіх афіцэраў. І, канешне же, хутчэй за ўсё яны неяк паўплывалі. Good evening. I speak Belarusian very poorly. I have great respect for Father Lukashenko. Thank you for this stream. Are you the Belarusian version of a marginal? Very cool. Я беларуская версія ўсіх дзеячоў расійскамоўных адначасова, разумееш, я і маргінал, я і Ежы Сармат, я і Скабрэзласць, я і Гілтыкус, і Владзімир Аліпаў, і гэты, як яго, блядь, Александр Ладан ёбаны, і, сука, і Мэдысын Хаванскі, і мама, і папа твоя. Я збіраю сваім в образе абсолютно ўсіх дзеячоў Ютубу, якіх я просто як пиздюк глядзеў. І, по-мойму, гэта абсолютно відавочна. Людзі, якія ва мне бачаць толькі маргінала, дэманструюць уласную абмежаванасць. Вось. То бок людзі, якія паглядзяць мае стрымы па фільмах, яны скажуць, што я як Сіленціум Вульпес, як ён называўся, гэты канал пра кіно. Карацей, я як Кузьма, я ўсіх згуляў у гэтым шоу. Так, што ніхто не пайшоў, усё, ніхто нічога не вырашаў. Сам Пацук таксама размаўляў, ён тэлефанаваў, яго былі кантакты камандавання. Very nice, nice. Thank you, God bless you. Так, very nice, good, very nice. Вось гэта булка, блядь, вось гэта. Так, як казаў яшчэ адзін святы ніжняга расійскага інтэрнэту у сваёй імправізацыі. І ён размаўляў, на жаль, там таксама, да, мы разбярэмся, но нічога не атрымалася. Вось. І, как бы, пытанне стала дзесьці, калі я не памыляюсь, увогуле колам. Мы спрабавалі яшчэ неяк вырашыць, чтобы завесці Пацука там через волонтеров, чтобы он сюды заехал, а тут ужо як бы рука... Мойша, не выделуйся. А тут увогуле я, калі яшчэ рыхтаваў трансляцыю, заўважыў, што людзі, блядь, яшчэ этэр не пачаўся, ўжо пачалі мяне троліць, пішучы па-польску ў чаце. Я не ведаю, мабыць, гэта была спроба пратроліць наконт беларускай лацінкі, тыпу, глядзі, я пішу. Гэта ж літаральна беларуская мова, гэта проста расійская мова з польскімі устаўкамі. Вось. Хаця, ў прынцыпе-то я ў стане адказваць у тым ліку на паведамленні па-польску. У нас, ведаеце, такая атмасфера першай Рэчы Паспалітай, той самай Рэчы Паспалітай
двух насамрэч вялікай колькасці народаў, таму што ў мяне ў чаце пішуць і па-беларуску і па-украінску, вось нават па-польску пачалі. Хаця не той, каб пачалі, раней ужо з'яўляліся палякі, усялякія падлішукі, нашыя польскія зубры у чаце. Таму, у прынцыпе, на тых мовах, якія я ведаюць, я ў стане чытаць каментары. Нават да мяне прыходзілі ў каменты людзі, якія па-чэшску пісалі, і, ў прынцыпе, я быў у стане ім адказаць. Так. Хаця я б сябе не назваў нейкім знаўцам моваў вялікім, просто гэта славянскія мовы, калі ты ведаеш беларускую, то ты аўтаматычна ведаеш украінскую, таму што гэта амаль тая самая мова. А па-другое, ты, значна прасцей вывучаеш польскую мову. А калі ты ведаеш і беларускую, і расейскую, і польскую, то зразумець якую-небудзь чэшскую і славацкую не складае абсалютна ніякай цяжкасці. Маргінес сказаў Аллах адразу на двух дзяржаўных мовах. Атмасфера краёвасці, я стары ліцвін. А я пидарас. Почнем по-иншему, потому что заехать в Украину это одна ситуация, а уже находиться в Украине это иншая ситуация. Вот, и они не хотели видеть Пацука в Украине, тому что он уздымал пытанні об коррупции, так? Так, ну, да, Только... и о коррупции, и не только о коррупции. И об тым, что людей гонять на смерть, на незразумелые боевые задачи. А я суп, так, а я пиво. Так? Ну, на той час ён как-то вось выразіўся так, но там былі шмом, вы ж павінны разумець, што еще в пачатку войны полк Каліновскага прымяняў метод подвода. Роман пидарас. Так, дарэчы, усе подписывайтеся, вось зараз глядзіць стрым, які у нас тут онлайн. 37 чалавек, гэта неверагодна высокі онлайн для маіх стрымоў, насамрэч. Усім дзякуй, подписывайтеся на усе соцсеткі, спасылкі ў апісанні. Вось 37 чалавек, акрамя, вось калі вы ўжо подпішыцеся на ўсё маё, на ўсе мае медыа, пераходзіце ў Telegram, пішыце Роман Кунігас. Вось пішыце просто вось так. Роман Кунігас. І подписывайтеся. То бок, на мінулым стріме я спрабаваў кэнселіць гэты паблік, але цяпер я вырашыў, што гэта лёс, яго не змяніць, і трэба проста наадварот форсіць далей гэтую тэму з Кунігасам. Гэта вось вядомы гісторык такога стараліцвінскага паходжання з непагрэшнай з непагрэшнай самаідэнтыфікацыяй і сексуальнай арыентацыяй, так скажем. І на мазгавы суп таксама можна. Так, подписывайтеся на мазгавы суп таксама. Там выходзяць неафіцыйныя хайлайты. Гэты канал ратуе мяне у тыя моманты, калі мне становіцца лянотна выразаць хайлайты на сваім канале, і я просто рыпашчу невялічкія хайлайты з каналу мазгавога супа. Валов разных, и там закрывали разных людей. Яму далі інфармацыю, ён пачаў мяне мясіць, і гэта як бы ўся яго функцыя. Больш за то, я кажу, я паэт, бачыце, вось не кляяў, паэт. На сёння ў тым ліку, і такі, ведаеце, спачатку гэта быў проста рэп-стрым, а цяпер гэта яшчэ і паэтычны. Траю, што было ж яго проста насуропілі, каб ён мяне там нахер адразу застрэліў, і тады пытанне было б знятае. Пацук с этим так само разбирался. Это потом оно все пропало, потому что уже боялись. И вот Пацук подымал ряд этих пытаний. Коррупция, смерть Бреста. Я разумею Пацука, и он там был, все хлопцы были, и меня там не было, я ж был пораненый. Вот, я разумею, как там, я ведаю все детали операции, я ведаю, что было. Конечно, это пиздец, у меня нема слов, я, может, колись вам расповеду, коли змогу. Вот, но это пипец, конечно. Вось, і вы ж павінны разумець, што такія вострыя пытанні, ну, то, што там Брест загінуў, сябро, усё, они, ну,
как так сказать, естественно, будет вельмі вялікая аддача. Просто там, ну, казать, что, як так сказать, просто я сразу скажу, после смертей где-то каля человек 60 звольнилось из полка Калиновского. Тады ж адразу уйшло, да, человек 60 сразу покинуло организацию. После Лисичанска? Да. Почему? Я ж как командир. А твой хайлайт не заказывали з кабрэзласці? Я не ведаю, я не тое, каб пільна сачу за творчасцю з кабрэзласці. Магчыма, і замаўлялі, я не ебу. Я, прынамсі, не бачу, каб ён глядзеў мае відосы. Я прапанаваў скабру пастрыміць разам, але ён праігнорыў мяне. Вось, таму як бы не ведаю. Я чуў, што калі некалькі чалавек падпішацца на рамана Кунігаса, там праз некалькі гадзін з'явіцца новы пост. Бачыце? Усе спяшайцеся, пакуль паблік не закрылі, так бы мовіць. Подписывал там... Я памятаю, што мяне дакладна ўзгадваў у сваіх відосах, у сваіх хайлайтах. Як яго звалі гэтага шпрота руса, блядь? Шпрота руса, як гэта... Станкевічус мяне ўзгадваў. Казаў, што, блядь, распладзіліся гэтыя копіі маргінала, і ён вельмі быў незадаволены тым, што людзі натхняюцца не ягоным ранейшым контентам, калі ён быў ватнікам, а цяперашнім, калі ён за Украіну. І такі, блядь, што гэта за маргінез? Некі цяпер нават беларускі маргінал, які не любіць рускіх. Вось, карацей, мне дасылалі гэты хайлайт. Таму я бачыў, а са скабрам мне невядома, прынамсі. Входные кое-какие листовочки, как раз после поранения был. Это хлопцы загинули 27 червеня 22 года. Вось, как раз и под суд потом приехал, все деморализированные были, все потухшие. Я сам так само был в ахране, тому что, ну, разумеете. Вось. И, конечно же, на фоне всего этого часть людей сошло, начались там разные обвинения. Вось, пакуль там я бадаўся з другімі, з Міколамі Ванішамі, они ж і мяне што ў той час калькцавалі таксама. Вось, з розных бакоў. Таму, як бы, да. Денис, люди чаму сышлі? Чаму люди сышлі? Формулировка с моих знакомых, якія пасыходзілі, формулировка была такая. Брест погиб, сябро, ну, я вам скажу, что сябро это Василь Парфенков, які уже давно воюе, и Брест, яны такие две основные фигуры, якія, как так сказать, заводили. Я просто вспоминаю сябро, это просто классный человек, які, ну, ты в окопах будешь сидеть, и ты ніколі не будешь бояться, это уже сябро побач. И калі гэтые люди помирают, а там была сеча, там не было так, что это пайшоў снарад прилетел, это был бой лоб-лоб, это тра-та-та, ну, как бы все ведаюць. Вось, яшчэ тромбле с клещом попали в плен, и потом действия в середине липеня уже видосы с ими москали опубликовали, те они там сидели, все расповедали. Вось, это все вельми ударило, вось, деморализовало, и, конечно же, формулировка была такая: все, Бреста нету, сябро нету, мы здесь в политику не хотим гулять, потому что полк Калиновского, ну, на той час нам политики не треба. Політична организация. Не спочатку, а с тягом там некого часу. Ну и, конечно, незадоволенные были, потому что задача не отповедала, как так сказать, ну, и она не отповедала силами. Там силы были в 2-3 раза больше, чем наши силы. Это была вострая проблема. Яны просто хотели паўтарыць перамогу пад Воршай Константина Астрожскага, каб у беларусаў з'явіліся новыя памятныя даты. Ведаеце, як у вядомых дэбатах Крылова з нейкім праваслаўным сталіністам апынулася, што Сталін гэта ахуенны кіраўнік дзяржавы, таму што ён даў нам дохуя праваслаўных мучанікаў. Ну вось тут, магчыма, была нейкая падобная мэта пастаўленая. Скабр поднимал тему коллабов, и он сейчас хочет либо с большими каналами, либо с зэдниками, чтобы им по губам поводить. Я могу яго зразумець, я таксама, калі бачу прасадкі ў онлайне, я стараюся рабіць калабы з вядомымі людзьмі, каб яны мяне трошки прабусцілі.
І калі скабру сапраўды здаецца, што ягоны канал пачынае здаваць, то ну, у ягоным палажэнні, калі гэта сапраўды так, не тое, каб камільфо марнаваць час на тое, каб запрашаць на свае стрымы усялякіх наўнеймаў. Просто, напрыклад, у мяне падыход іншы, у мяне контент, у прынцыпе, з самага пачатку задумка была такая, што я хочу стварыць ніжняе інтэрнэцкае беларускае кам'юніці. Ну, не толькі беларускае, а такое, ведаеце, рэчпаспалітанскае, то бок беларуска-украінская, там часткова расейская і, магчыма, нават польская, як я ўжо ўзгадваў, на нас прыходзяць палякі ў каментары, хаця пакуль што палякаў, на жаль, не было менавіта на стрымах, якія б маглі падтрымаць размову па-беларуску. Ось, ніжні інтэрнэт. І я лічу, што трэба, робячыся больш вядомым спікерам, даваць магчымасць малым усялякім каналам на нейкі пачатковы, прынамсі, буст. То бок, напрыклад, калі б у мяне быў высокі онлайн, я мог бы запрашаць усялякіх ноунеймаў з мэтай даць ім невялікі імпульс, з якім яны могуць альбо падляцець, альбо наадварот просто упасці з яшчэ вышэйшай вышыні. Як бы Маргінез гэта не толькі я, як персона, якая валодае каналам, якая яго вядзе, як стрымер. Маргінез гэта ў тым ліку і супольнасць гэтая, якая знаходзіцца на маргінезе гісторыі і якой, на мой погляд, Беларусі вельмі доўгі час не хапала. Таму што мы прывыклі глядзець усялякі палітызаваны контент на тым жа Белсаце, што ў нас што не блогер, то нейкая палітычная зорка, блядь, ахуительная, якой ўжо выдаюць гранты, якая сядзела ўжо за народ, так бы мовіць, і якая, у прынцыпе, акрамя звычайнага ўсяго, за ўсё добрае супраць усяго благога, выдаць сябе не здольна. І так гэта цягнулася, блядь, цэлых 30 год. І толькі апошнім часам я пачаў заўважаць, што сапраўды пачынае стварацца досыць шмат усялякіх маленечкіх тэматычных каналаў на тэмы новыя для беларускага дыскурсу. У прынцыпе, я неаднаразова падымаў тэму беларускага контенту. Я лічу, што контент беларускі павінен быць прадстаўлены двума галоўнымі плынямі. Першы гэта контент пра Беларусь для замежнікаў, то бок перакладаць усялякія відэа альбо проста піліць відэа з нуля пра Беларусь для замежнікаў на замежных мовах, на ангельскую першую чаргу, але таксама на польскай, на украінскай, на расейскай, чаму б і не, на нямецкай, на ўсіх магчымых мовах, распавядаць замежнікам пра тое, што такое Беларусь, чаму гэта можа быць для іх цікава. А другая плынь, якую я бачу, гэта контент, які мае на мэце азнаямленне беларусаў з тым, што адбываецца на свеце, з тым, што адбываецца ў сусветнай навуцы, ў сусветнай філазофіі, якія, ў прынцыпе, дыскурсы існуюць, як можна на іх адрэагаваць. То бок, карацей, выцягнуць беларусаў з гэтай унутранай ізаляцыі, калі беларусы сядзяць, заткнуўшы галаву ў задніцу, і толькі пасля таго, як у тваёй краіне адбываецца спроба рэвалюцыі, блядь, і вайна з суседам, ты пачынаеш неяк так паціхонечку цікавіцца сусветнай палітыкай, напрыклад. Гэта проста прыклад, але такіх вобласцяў ведаў, проста цікавых рэчаў, пра якія можна сядзець на стрыме і распавядаць, і дохуя, ну просто дохуя. Пачынаючы з таго, што усялякія маладыя спецыялісты, навукоўцы могуць такім заняцца. Вось нядаўна ў мяне быў на трансляцыі Александр Рашкоў, чалавек, які ў Варшаўскім універсітэце проста дактарант, і піша усялякія артыкулы пра рэлігію ў гульнях і крытыкуе Дугіна з праваслаўных пазіцыяў. Па-мойму, гэта ахуенны контент быў. Вось мы з ім ладзілі інтэрв'ю, і потым ён яшчэ ў канфу залятаў. То бок, у яго каналу пакуль што няма, але я лічу, што было б ахуенна, калі б быў. І свой канал я разглядаю ў тым ліку як такую стартавую пляцоўку, трамплін
для пачаткоўцаў у беларускім кантэнце на беларускім ютубе, беларуска такім, ну вы зразумелі, карацей, усходнееўрапейскім ютубе. Вот. Кста из Калиновского как раз где-то после Лисичанска походили в террор. Вроде бы на его основе и был БДК Коздан. Так, БДК, ведаешь, там с террором такая зараз ситуация, что террор это такая закрытая суполка у рамках БДК, у якую цяпер прымаюць просто найвыбітнейшых ваяроў. Калі цікава, можаш паглядзець на гэтую тэму маё інтэрв'ю з Радзівоном Батуліным. На канале ляжыць. Там 4,5 гадзіны мы сядзелі, піздзелі. У тым ліку пра тэрор. Маянэз, табе трэба на пару дзён стаць зэднікам. Ямы маргінэз. Ну, магчыма, насамрэч. Магчыма. Хаця мне, як беларусу, гэта было б рабіць не зусім проста. Складана сабе ўявіць паслядоўнага беларуса-зэдніка. То бок, калі ён зэднік, то хутчэй за ўсё ён проста ментальная русня. А калі ён не ментальная русня, то як ён можа быць зэднікам? Пытанне не вельмі ясна. Такая удела, можа, з паўгады. Брыста забілі ці не забілі? Спецыяльна адправілі ці не спецыяльна? У Пацука свае версіі, как у вайскова, і ён это кажа. Естественно, мы тут, как это так? Ну и просто с тягом часу уже потом забылось, и немножко это сбавилось. Вот. Вы ж павінны разумець, что там яшчэ быў рад людзей, якія таксама трапілі ў спіс. Вот. Яны таксама такое пытанне уздымалі. Ну и не... Гляну обязательно, но он и где-то еще рассказывал, что террор это теперь как орден закрытый. Так, я упэўнены, што ён гэта распавядаў не толькі на маім інтэрв'ю, але на маім інтэрв'ю гэта таксама было. Вось. Так, вельмі шмат людзей павыходзіла з ПКК, у прынцыпе, на сённяшні дзень можна казаць, што ПКК не існуе. Па-першае, афіцыйна існуе 2 ПКК, таму што там адбыўся раскол. Але вось канкрэтна факт таго, што цяпер у нас 2 палкі каліноўскіх, ён хутчэй сведчыць не аб тым, што ў нас, блядь, у 2 разы больш вайсковай сілы зрабілася. Ён хутчэй сведчыць аб тым, што, блядь, ніякага палку каліноўскага не існуе. Пра што былі заявы ў тым ліку ад ягоных былых кіраўнікоў. Я вельмі моцна страціў давер да гэтай структуры і зараз лічу, што мае сэнс звяртаць увагу хутчэй менавіта на БДК і на асобных беларусаў, якія ваююць за Украіну ў складзе іншых усялякіх розных падроздзелаў, менавіта украінскіх, не ведаю, там у Азове ці у гэтым ОШРГ, 3-я штурмавая, ці як яна называецца. Полк Каліноўскага гэта проста брэнд, які сам страціў увесь, які праз свае ўласныя дзеянні і свае выбары страціў увесь давер той беларускай аўдыторыі, якая за ім сачыла. Што з'яўляецца такім стандартным сцэнаром для любых апазіцыйных фармаванняў у Беларусі. Быў байпол, адбыўся раскол, цяпер у нас ёсць байпол і белпол. Фактычна, блядь, ніякага байполу больш не існуе. Гэта яшчэ раней можна пабачыць у гісторыі Беларусі. Пачалося то ўсё фактычна, блядь, часы БНР. Часы БНР, просто Ластоўскі супраць, не ведаю, там, гэтага, супраць Луцевіча, ці як яго звалі, там, Луцкевіча. Адзін быў прарасійскі, другі прапольскі. 90-е гады БНФ, вялікі рух, апазіцыйныя кандыдаты ў парламенце, а потым праз грошы разваліўся на БНФ і КХП БНФ, тое, што з пазняком. Ну і фактычна на сённяшні дзень ані аднаго, ані другога не існуе у палітычнай прасторы.
Еще забавно, что все легионеры, кого я знаю лично, украинцы. Ты про БДК? Ну, мне про гэта нічога не вядома. Ты маеш на ўвазе, што ў іх украінскае грамадзянства, ці што яны украінскага паходжання менавіта? Спадзяюся, што Маргінез не падзеліцца на дзве часткі. Ой, бля, не ведаю. Калі які-небудзь злы КТБшнік прыйдзе да мяне да хаты і разрубіць мяне на две паловы сваёй мачэтай, бо ў Польшчы не існуе забароны на нашэнне усялякай халоднай зброі, то ў прынцыпе гэта магчыма, але ніводная з маіх двух частак хутчэй за ўсё не будзе весці самастойнага каналу. Ужо прабачце. Хаця калі вось верхняя частка захаваецца без ніжняй, то ў прынцыпе што мне перашкаджае? Урэшце рэшт, калі існуюць нават стрымы Аскара Казаха, блядь, то я думаю, стрыміць без ног гэта не праблема абсалютна. Мабыць, нават нейкая перавага, таму што ты можаш проста сказаць, тыпу, данатце на інваліднае крэсла і зрабіць гэта данат голам на працягу ўсёй сваёй стрымерскай кар'еры. Вообще, про чуваков из Интернационального легиона, они родом из Украины. Ну, Интернациональный легион, он досыць широкі, там розныя людзі ёсць. І грузины якія-небудзь таксама, і чачэнцы, блядь, і каго там толькі няма. Мабыць, там нават ліцвінскі легіён можна знайсці паміж радкоў, хто ведае. Шановное господарство, шановные маргинезики, давайте мы будем завершать на сегодня нашу трансляцию. Мы стримим фактично уже 3 гадзіны, все как полагается. Так, Аскаром ты не коллабил? Ты маешь на увазе Аскара Казаха ці Аскара того старого Аскара? Але я не ведаю, каго ты маеш на ўвазе, але з ніводным з іх я не калабіў, хаця я прапаноўваў Аскару пастрыміць, і ён праігнараваў мой запыт, таму не ведаю, я не супраць, зноў ж такі, я не супраць стрыміць і са Скабрам, і са Скарам, і з усімі. Галоўнае, каб мне проста адказвалі на мае паведамленні і не ігнорылі. Вось. Так, трэба запісаць гэты тайм-код 2027. То бок, калі мяне ігнораць, я магу напісаць другі раз максімум. Але калі мне ў другі раз таксама не адказваюць, то я разумею, што чалавеку похуй, і я не збіраюся грукацца ў дзверы. Не хоча стрыміць, дык і не хоча, у мяне няма ніякіх прэтэнзіяў нават. Магчыма, Аскару таксама, напрыклад, нашмат цікавей стрыміць з вядомымі асобамі, якія могуць ягоны канал бустануць, а стрым са мной, ён яму фактычна ніякіх бенефітаў не прынясе. Наўрад ці я магу прынесці шмат сваёй аўдыторыі ці данатаў сваёй аўдыторыі на ягоныя стрымы. Таму як бы з пункту гледжання фінансаў я цалкам яго разумею, чаму ён можа не хацець мяне запрашаць. Добра, шаноўныя гледачы, давайте будем на сёння завяршаць нашу трансляцыю. Я лічу, што гэта быў адзін з найлепшых маіх стрымоў за ўвесь час. Не толькі па тым, што удалося згенераваць у калабе з верталётам, але таксама праз тое, што вы данацілі, задавалі свае пытанні з данатамі, актыўнічалі ў чаце, глядзелі, тым самым прасоўваючы відос у рэкамендацыях. Вось, дзякуючы ўсім нам, сённяшні стрым апынуўся вельмі якасным. І я спадзяюся, што далей будзе яшчэ лепей. Дзякую яшчэ раз усім.
Подписывайтесь на YouTube, на Twitch, на Telegram, на Инсту мою можете подписаться. Подписывайтесь на Patreon, там так само есть вариант нават бясплатнай подписки. Далучайцеся да серверу у Дыскордзе. Калі вы данацілі і яшчэ не знаходзіцеся у нашай прыватнай канфе ў Дыскордзе, то я заклікаю вас пісаць мне ў асабістыя паведамленні, каб я вас туды дадаў. Ну, адпаведна, там які-небудзь скриншот з тым, што гэта сапраўды вы данацілі. Вось. Усім дабранач, прыемнага вечару, хто яшчэ не будзе спаць. І да наступнага разу. Наступны стрым павінен быць у суботу. Магчыма, будзе нейкая рубрыка канкрэтная, то бок это будзе альбо сіні маргінез, альбо гульнявы. Чакайце анонсаў у Тэлеграме. Усе анонсы у Тэлеграм паступаюць. Дарэчы, яшчэ подписывайтеся на Твиттер. Твиттер таксама гэта важна. Все. Усім да пабачэння. Шчасліва.